духовном рабстве не ходи. Скидай рысё колониальных трантов, за вольный край стеной повстань, Литвин. С могутным Богом у души свободной жить будем вечно, зрынувший нябыт. Обновим славу батька щирородной, огонь и лед Христовой веры щит. Не размовляй на мове оккупантов, передусім айчину выбирай. Рукой твердою гони коллаборантов и ворогам спочину не давай. Святло Христовой веры душ лечить, нас не збентежить сатанинский брех. Духовный меч, пурпурный плащ одвечный, мы переможем вавилонский грех. Орды московское, шаленство на усходе, спынял не раз ударом дужих крыл. Панцирный рыцарь ведомый народе, орел наш черный княжа Радивил. Живи и помни, это вельми важно. Ты рыцарь, господар, свободный тут. Великая Литва, твоя айчина, покутливый, щемливый, вечный край. Живи и помни правду для мужчины, передусім свободу выбирай. Не размовляй на мове оккупантов, я на подман души и небытье. Скидай рысё колониальных трантов и борони от ворогов життё. Не размовляй на мове оккупантов и в духовном рабстве не ходи. Скидай рысё колониальных трантов, за вольный край веде нас Радивил. Вітаю, моє шановне господарство. Бачу в чаті Гарфілд, бачу Степан, вітаю. Євгеній, Луганськ вітає. Щиро вітанечка, Луганськ. В'ячеслав зі мною, поки що збираються. Я знаю, що зараз іде стрім ще в Олекси, тому нас поки що небагато. І я вам таку запілила, довгу музичку, щоб ми трошки позбирались, тому що сьогодні є новини. Олексій, сонечко, моє братико, мій найкращий в світі. Вітаю тебе. Щиро. Але сьогодні будемо розповідати у основному білоруські новини, тому що в Україні бомбить, і в Білорусі бомбить.
Таму паразмаўляем больш пра беларускія навіны, але яшчэ кранусь украінскіх навін. Звычайна я спрабую і там бегаць, глядзець, аналізаваць, то бок ва Ўкраіне я сёння брала добрыя, пазітыўныя навіны збольшага, а ў Беларусі, на жаль, пакуль нам хваліцца няма чым, таму што сітуацыя дрэнная, вельмі дрэнная, і яна будзе яшчэ горш. Зараз пра ўсё распавяду, трошкі збіраемся. Александр Ромов, вітанечка, сёння вы быў адзін з тых, хто проста напісаў мне, калі стрым, і я паглядзела, колькі людзей задала гэтае пытанне, і мне здавацца пачалось, што трэба нешта рабіць, таму што людзі пытаюць калі. І нельга ігнараваць тое, што збоку ідзе. Зараз будзем распавядаць, што адбываецца. Зараз я вымыкаю сваю трансляцыю ў тэлефоне, таму што я бачу чат, затрымкі я бачу такой, не гальмуе інтэрнэт, таму можна сабе дазволіць сёння папрацаваць з чатам. Я яго, напэўна, вымкну, калі мы пойдзем у рулетку. Сёння давайце без беларускай гісторыі, таму што, мне здаецца, трошкі падгальмоўвае яшчэ інтэрнэт. Трэба папрасіць маіх сяброў, каб яны мне яшчэ ў гэтым сэнсе дапамаглі, каб я магла адчыняць паралельна некалькі рэсурсаў, і у мяне не было такіх моцных затрымак, як у астанні раз, таму што вельмі прыгожая была песня ў Дзідзё, але, на жаль, яна ў мяне трошкі гальмавала. Таму не хацелася бы паўторваць гэты не вельмі добры опыт. Євгеній Веремчук, вітаю. Хорошого вечора, Хелен. Дякую, навзаєм. Я дуже буду спробувати вам його не зіпсувати. Так, що, розмовляємо білоруською, як завсюди. Ага, так. Бачу, у нас 10 чоловік. Давайте потрошки, мабуть, почну розповідати, що у Білорусі на сьогодні у нас відбувається в Україні, тому що, звичайно, у ваших новинах про це не кажуть. А у моих новинах так само про гэта не кажуць. Але у нас што ёсць? Правильно, у нас ёсць тэлеграм-каналы, з якімі спрабуюць змагацца, але нічога іх не атрымліваецца, таму пакуль мы у гэтым сэнсе інфармацыйна падрыхтованы, сцежым за інфармацыяй, вельмі багата інфармацыі, вельмі. Сёння, просто зашквар з паведамленнямі, зразумела, стане зараз чаму, таму што на зараз остання інфармація, гэта 21 красавіка, у нас 6723 інфікаваных на коронавірус, з іх 577 чалавек ачунялі і 55 памерлі. Нагадваю, беларуская статыстыка, яна вельмі прыгожымі фарбамі размалёвана, і ўжо пачалі некаторыя крыніцы казаць пра тое, што гэтую лічбу трэба, як мінімум у 3 разы збольшваць. І па тых фатаграфіях, па тых відэарысах, якія мы атрымваем штодзённа, мы бачым, што далёка, мабыць, і не 55 чалавек. На жаль, чаму, зараз буду распавядаць. Таму што я у адных з сваіх першых стрымаў я казала, што гэта генацыд, і зараз ён просто пацверджваецца. Мне здаецца, што чым хутчэй ён нас знішчыць усіх, толькі я не ведаю, хто будзе падаткі сплочваць і карміць гэтую ўсю кодлу. Мне проста невядома. І калі мне атрымаецца, я б хацела звярнуцца да Фейсбука. Сёння вельмі такой пост, я яго бачыла дагэтуль, але яго сёння зноў аднавілі, таму што ёсць яшчэ сярод медыкаў загінутыя, і вельмі моцны пост, ён добра напісан, і я да яго звярнусь. І так, паехалі. У 7 медиков з 4-й городской дзіцячай клінічнай больницы у Менску пацверджаны COVID-19. Цяпер сітуацыя ў медыцыне не напружаная, нагрузкі у нас удвая больш. Трэба аб'ядноўвацца, кожны медык намагаецца зрабіць усё ад яго магчымае, казаў галоўны доктар 4-й ГДКБ. Я нагадваю, нашы дзеткі з панядзелка павінны хадзіць у школу. Незразумела была пазіцыя да аднаго моменту, пакуль наша ўсё не з'ездзіла на фабрыку Нёман. Не Нёман, а Светаш, мне здаецца, прабачце, зараз блытаю. І распавёў наступнае.
Глупость несусветная, нельзя детям эти маски надевать, особенно в школе, такого требования не было, и если где-то это есть, те, кто это ввел, ответят. То бок, я на 10 помножаю, бо нават лекары хваруюць. Ну, згодна, але ну, я не хочу быць фейкамётам, і таму я зараз вельмі асцярожна. Я ўпэўнена, што нават лекары зараз не ведаюць, колькі захварэўшых ад каранавіруса, таму што, ну, мне здаецца, таксама ёсць праблемы з тэстамі, хаця у нас крычаць, што іх зрабілі больш за 100 тысяч, не больш, блізка да 100 тысяч. Але, ну, моя такая глыбокая ўпэўненасць, што гэта абсалютная брахня, як і ўсё рэшта, што робіцца наўкола мяне. Таму, я ж кажу, я не веру абсалютна. Ні статыстыкі, лекары, я ведаю, як працуе наша машына, як яна укатвае людзей, і таму я ўпэўнена, што яны больш сказалі, калі б маглі. Яны баяцца за свае месцы працоўныя, хаця лекараў і так у нас вельмі мала, іх не хапае на ўсіх. І медычнага персаналу таксама не хапае, але яны трымаюцца, таму што, ну, светавы будзе крызіс, і людзі зараз за працу будуць астаннімі сіламі трымацца, і нічога распавядаць такога яны не будуць, хаця, на мой погляд, гэта абсалютная падтрымка гэтай злачыннай улады, якая зараз проста адзіная ў свеце, мне здаецца. Ну, не адзіная, я бачыла, ёсць краіны нашыя, я шукала сёння інфармацыю, хто яшчэ пайшоў нашым шляхам, і ёсць краіны, якія таксама робяць тое, што адбываецца зараз у Беларусі. Іх кіроўцы не рахуюць, што ёсць нейкая небяспека ў краіне, таму ніякіх мер прадпрымаць няма сэнсу. І таму нашыя медыкі, яны, звычайна, яны моўчкі проста робяць сваю працу, разумееце? У нас таксама ёсць фота з маскамі, дзе ў іх проста сінякі пад вачыма, на лобе, у іх ад масак язвы на тварах з'яўляюцца, то бок, ну, зразумела, што не ад добрага жыцця ўсё гэта адбываецца. Яны як могуць даносіць інфармацыю. Я нагадаю, першы лекар, якой замовіў пра тое, што сітуацыя вельмі дрэнная, і яна наступнага дня трапіла ў пракуратуру, дзе распавядала за свае словы, якія яна размясціла ў сацыяльнай сеткі. То бок, у нас такім чынам працуе гэта рэпрэсіўная машына. Нельга нічога казаць, нельга нічога рабіць. Я не ведаю, мабыць, і да мяне дакалупаюцца праз паўгадзіны, то бок, ну, тут ніхто насправдзе гарантыі бяспекі табе не дасць. Мы гэта ведаем, але працуем, тому што, ну, хтосьці ж павінен даносіць інфармацыю, таму што, ну, дарогі гэта добра, але, разумееце, дарогамі сыт не будзеш зараз. У нас адгрохалі Вярхоўны суд, там шалёныя грошы былі проста вытрачаны, а зараз мы да Еўропы ідзём з працягнутай рукой, дапамажыце, нам трэба забяспечыць за рахунак вашай дапамогі інфекцыйнай лікарні нашы. Вось і ўсё. Уся матэматыка. Цитата. Сейчас этот коронавирус стал политикой. Все смотрят, за что бы укусить Лукашенко, Беларусь, они выбились из строя. Вось меркаванне кіраўніка дзяржавы. То бок усе краіны, амаль усе краіны ў свеце дурныя, адні мы разумныя. Мы не прыпынілі эканоміку, і больш за гэта, мяне больш за ўсё у гэтай усёй сітуацыі дратуе тое, што у афіцыйных ЗМІ яны распавядаюць пра тое, што ўсе краіны свету зараз бяруць прыклад з Беларусі, аднаўляюць эканоміку, адчыняюцца прадпрыемствы, то бок усе вырашылі, што беларускі шлях ён аптымальны, і вось яны, паглядзеўшы на нас, вырашылі, што трэба падымаць эканоміку. Прапаганда 100%. Ну проста. Да мне здаецца, да болі проста глядзіш на ўсю гэту сітуацыю і чакаеш, калі альбо медыкі у іх закончыцца проста вось гэты страх застацца без працы, і яны выбухнуць. І яны з усіх бакоў будуць крычаць, што вы робіце. Мы загібаемся на месцах, у нас дактары на месцах, лекар-рэаніматолог, ён загінуў на месцы. Чалавек выйшаў у двор пасядзець, і яго мёртвым знайшлі. Так, сардэчны прыступ. Окей. Сэрца так сэрца, а тое, што ён працаваў з хворымі на каранавірус, і, мабыць, гэта, дзейсна, мабыць, сардэчны прыступ, але каталізатарам быў вірус. Вы зрабілі аналізы? Не зрабілі. Навошта? Таму сітуацыя вельмі небяспечная насправдзе.
у нас парад праводзіцца, радуніца будзе, святы будуць, то бок нічога ніхто не адмяняў. Дзеткі нашы зараз павінны будуць у суботу хадзіць у школу, адпрацоўваць то, што яны прагулялі, як сказалі. Дзеці нашы гулялі, хадзілі. І яны будуць 1 мая таксама вывучацца. Вырашыў, што дыстанцыйная адукацыя – гэта недастойна нашых дзяцей. Нашы дзеці, яны не настолькі разумныя, каб у камп'ютары вывучацца. Вось неяк увесь свет з гэтай адыходзіць ад гэтых групавых заняткаў у аўдыторыях. Усе на дыстанцыйную адукацыю пераходзяць. І я зараз насправді сама шукаю дыстанцыйную адукацыю за мяжой, каб я магла праз камп'ютар, і гэта, па-першае, гэта па грошах вельмі выгадна, і па-другое, гэта проста зручна, ты абіраеш сабе час, калі тебе атрымаецца адукацыю атрымваць, няма пытанняў. Калі ты чалавек, якой імкнецца да адукацыі, спосабаў вельмі багата. Прабачце мне, калі ласка, зараз одну хвилиночку. Ромко, в мене стрім, вітаю. Я не можу з тобою зараз спілкуватись. Я тобі трошки пізніше передзвоню. Ромчику, в мене стрім, в мене люди, і я не можу зараз з тобою спілкуватись. Давай я тобі трохи пізніше. Я тебе теж люблю. Давай, побачимось. Давай, па. Це моя любима Україна дзвонила. Льоша, скажи йому, що в мене стрім, якщо він не бачить. Нехай дзвіночок собі включить на телефоні, бо він мені завжди в стрімі дзвонить. Андрій Біченко, вітанечка, Олексій Прохоров. IT-країна я не така. На рахунок наших айтішників, у мене приватно є сябри з IT-сфери, і те, що вони зараз роблять, у мене насправді, розумієте, я збираю донати, нагадую. Треба зараз адчыніць яшчэ. Я на телефоне вам покажу гэтыя рахункі, гэта хутчэй будзе проста, як мы накіроўвалі грошы. Але нашы айцішнікі сёння я бачыла на адным з тэлеграм-каналаў прысвечаную ім стаццю. Яны вытрачаюць зараз, мне здаецца, вялікую колькасць прыватных грошаў на дапамогу, дзе яны знаходзяць гэтыя маскі, рэспіратары, вопратку, то бок тое, што яны робяць, то, што робяць увогуле беларускія валанцёры, разумееце, я раней думала, што беларусы, яны не украінцы, яны, ось Украіна, яна згуртована, і тая дапамога, якая ідзе ад украінскіх валанцёраў, гэта проста, немагчыма уявіць, таму што яны цягнуць усё, што цягнецца, і дапамога ідзе з усіх бакоў у любы час, гэта, круглыя суткі проста валанцёры працуюць ва Ўкраіне, і я, ведаеце, за такой трошки белай завісцю глядзела, таму што мне здавалася, што беларусы, вось яны іншыя, яны не будуць так дапамагаць. Вось калі б кранулась, не дай Божа, вайна ў Беларусі, беларускія валанцёры, мне здавалася, яны б так не гуртаваліся. Але зараз, падчас пандэміі, я пабачыла, што могуць рабіць беларускія валанцёры. Гэта сям'я, якой ты маеш павагу быць. Таксама нашыя сябры з народнай грамады, яны таксама адшываюць маскі, дапамагаюць з шыткамі гэтымі, робяць данаты, умоўна, на мола-мола мы робім заявкі, таму што, я прыватна не магу сабе данат размяшчаць беларускі, я не хацела б нарывацца на нашу падатковую сістэму, таму што калі ім трэба будзе за мяне зачапіцца, першае, што яны будуць рабіць, гэта чапляцца да маёй дзейнасці. Таму я не хацела б даваць ім казыры ў рукі і паказваць, хто з'яўляецца беларускім, па беларускіх рахункам маім данатарам. Вось, такім чынам, тут я, мабыць, проста з вельмі такой асцярожнасцю стаўлюся да сваіх гледачоў, да сваіх данатараў. І калі я пра гэта думала, упершыню я думала пра вас, што праз мяне у вас могуць узнікнуць нейкія праблемы. Але ў мяне ёсць цудоўны модэр, я зараз не бачу, але він геть п'яний. Буває, що зробиш. Лукашенко дуже впевнений в медичній Білорусі, медицина хороша, але заява самопевненість, це тупість. Йому врешті, мені здається, просто з великої колокольні. Ось і все. Йому все ровно. Йому все ровно. Ён не паклуецца за людзей, ён не паклуецца за народ.
Я ось зараз звернусь у Фейсбук до поста, який я розмістив один з моїх знайомих у Фейсбук. Ви просто все почуєте, ви все зрозумієте, і мені тут додавати немає нічого сенсу, тому що, ну, насправді зараз час, коли ми можемо отримувати інформацію з різних криниць. Ми її можемо фільтрувати. Тобто, те, що я бачу на офіційних ЗМІ, на офіційних там, те, що наше телебачення кажуть, ми не капризна дівчина у масці. Іди в лікарню, це скажи. Отнеси з собою к чоловіку, нема питань. Иди скажи человеку на ИВЛ, что ты не капризная дама у масцы. Подойди до его, кранися его. У сетках величезная колькость зворотов от родных, які кажуть тільки що там, я дочку поклала у лікарню, ад нас доктори, яны шарахалися, яны не були у вопратки, яны не були забезпечені як треба, яны ад нас просто штовхалися, ідіть, отсюлькали, ласка, не кладіться у гэту лікарню. Мабуть, ви, мабуть, за гэта будете пачынаць неяк адпавядаць. Дзецям у маскі нельга хадзіць у школу. Антысептыкі гэта нейкі этанол, навошта дзіцёнку бензін таскаць у школу. Гэта кажа кіраўнік дзяржавы. А ў школу дзяцей просяць самі бацькі вадзіць, таму што ў школе кормяць, асабліва на сяле, дзе есці няма чаго. Бацькі просяць, калі ласка, вазьміце дзіцёнка ў школу, таму што ў нас есть няма чаго, няхай яны хоць у школе паедзяць. Гэта таксама кажа кіраўнік дзяржавы. Маёй дзяржавы. Гэта сорам проста. Гэта сорам. Подобаєчку поставив. Ой, Сергій Косяк, вітанечко. Сьогодні бачила в дідусіка, заскочила буквально там на півхвилиночки, тому що дуже мало часу. Я ще попрацювати хотіла. І тому Змітер, вітанечко. Сьогодні розповідаю, що наше умовно все, НІОП ми його називаємо, це незаконно обраний, виконуючи обов'язки президента. Розповідаю, як він відгукується про наших діток, про наших лікарів. Увогуле, читайте самі. Тут, розумієте, я сьогодні глядела інтерв'ю, на 9 хвилин іде на центральному каналі. Кому цікаво буде, канал АНТ такой у нас є, державний. Ось там розмістили 9 хвилин, він бла-бла-бла-блакав. Ну, це просто жах. Стоять люди без масок. У вопраткі стоїть нейка яго там подстилка. Наступная, напевно, альбо бывшая, я не ведаю хто. Яна стаіць у заводской вопраткі. Ну хто ти після гэтага? І ти стоїш, лыбішся, ўсё добра. Гінуць людзі, сотнями просто, я упэўнена, гінуць людзі. Вы лыбіцеся, вам весело. Гэта колькі трэба атрымваць грошаў, я упэўнена, мы не самая багатая дзяржава ў свеце, дзе вы мільёнамі атрымваеце за сваю прапаганду, за сваю брахню. Гэта за 3 копейкі прадаліся, просто за 3 копейкі. Вам павінна быць сорамна за тое, што вы робіце, за тое, што вы таскаецеся з ім, за тое, што вы не кажаце, што гэта небяспечна. Вы павінны адпавядаць за тое, што гінуць нашыя людзі, за тое, што вы не забяспечылі ім умовы, у якіх яны маглі б выжыць. Вы не забяспечылі школы, вы не забяспечылі прадпрыемствы, вы не ввели карантин. Не хацеце ўводзіць карантин, кажаце, што эканоміка рухне. Халера на вас, гэта на вашай совесці будзе вісець. Забяспечце прадпрыемствы. Мы сплочваем падаткі кожны месяц. Кожны месяц у фонд сацыяльнай бяспекі ідуць нашыя кошты. З маёй зарплатні, з зарплатні маёй мамы, з іншых зарплат. Што, грошаў няма? Альбо майбах вельмі дорага запраўляць. У мяне проста няма слоў. Проста няма слоў. Няхай робяць, што хочуць. Завод «Атлант». 7 захварэўшых. Ситуацию называют тревожной, але не критичной. Не, яна яшчэ не критичная. Усё роўна 7 чалавек, гэта ж фу. Бабы яшчэ наражаюць. Таким ідзём шляхом. Таким ідзём шляхом. Лідская абувная фабрика.
частка супрацоўнікаў пашла ў каранцін. Хакеісты Нёмана. Мы, дарэчы, сёння абмяркоўвалі гэтую сітуацыю. Ён на какие, памятаеце, распавядаў, што лёд ён лечыць, ніякага там віруса не летае, все там добра. Трэба, я не ведаю, там такой дысананс у галаве, што спачатку трэба гарэлку і у баньку, у сауну схадзіць, але ён чамусьці на лёдзе. Ну, тут трошки мне незразумела. Ён з банькі неяк не праводзіць вось гэтую сваю канцэртную дзейнасць, а на лёдзе так. І зараз хакеісты Нёмана, яны ў каранціне, таму што ёсць пацверджаны на каранавірус, і ёсць пералік тых хлопцаў, якія былі ў той дзень на матчы. Яны бегалі з шайбай, задаволены таксама, улыбаліся, ім было весела, ім было добра. Наш Александр Григорович Лукашенко атрымаў кубак Лукашенка на мерапрыемстве імя Лукашэнкі. То бок, ну, окей. Але ў нас вочкі так трошки запалалі, я б скажу так. Нейкая надзея, вось яна з'явілася ў вачах у людзей. А мабыць, усё ж такі. Вялікі хакеіст. Дарэчы, ролик ёсць у грамады на конт футбола і на конт хакея. І зараз мы яшчэ гэту серыю будзем прадоўжваць. Чакайце, там будуць клёвыя ролічкі. Я прымаю таксама удзел у распрацоўкі ідэй, таму мне вельмі прыемна, што яны вось такім чынам потым з'яўляюцца ў выглядзе нашых ролічкаў. Серый кот, здорово, кот. Так, Зміцер наш. Наше усё, наш гонар і павага. Вітання з Харкова. Харків, вітаю вас. Братішка, вітаю. Джекс, вітанечка. Блістимо очима, як маланка, щоб стало тихо і тепло на душі. Так, мені сьогодні ніхто написав, у Аліни нос блістить, а я написала, що мені ще блістять в очі, мені написали лайкос, ти лепша дівчина в світі. Це, здається, у Дімона на стрімі було. Вельмі посміялися. Не пам'ятаю. Так, яшчэ адзін. Яго вось не хапае, мне здаецца, дзесьці блізка да тэрыторыі Беларусі, таму што іх бы было двое дыктатараў у Еўропе, а так пакуль, ну, вось наша краіна застаецца адзінай дзяржавай, у якой вось такую, ну, не лаянку, канешне, але, ну, прозвішча далі майму кіраўніку дзяржавы. Астанні дыктатар у Еўропе. Ёсць яшчэ Кім Чен Ын, Паўночная Карэя, о, не паўночная, прабачце, не паўночная. Я не памятаю, як беларуская, будзе Северная Карэя, я не памятаю. Напішыце мне, калі ласка, беларус, як северная будзе. Таму што паўночная, мне здаецца, гэта южная, але я магу памыляцца. Я тут не падрыхтавалась. Што там адбылося? Замовілі пра тое, што яму зрабілі нейкую аперацыю ад таго, што ён вельмі багата паліць і ён проста жирны. І зрабілі яму нейкую аперацыю на сэрца, і зараз, ну, гэта ж, разумееце, як у нас, інфармацыі няма, і ўсё, што атрымваюць, то гэта альбо разведка, альбо, ну, там хтосьці прабоўтаўся і сказаў, што ой, алярм, усё ж такі існуе. Вось, і я сёння чытала, што ён альбо вельмі складана гэтую аперацыю перанёс, і ён зараз у вельмі цяжкім стане, альбо ён ўжо там з апосталамі здароваецца. Не ведаю дакладна, але дзесьці прыляцела таксама навіна, што рыхтуюць яго сястру да пасады, то бок, каб гэта вось лінія інаў, іраў і іншых яна не абарвалася, то бок дыктатура далей будзе, нічога там не зменіцца ў бліжэйшыя гады, мне здаецца. Таму вось такая яшчэ адтуль. Я сцежу за гэтай краінай, мне яна цікава з пазіцыі эканомікі. І ў мяне ёсць яшчэ адна улюбленая краіна, гэта Зімбабве, але, на жаль, Мугабе памер, і мне цяпер сумна без яго, таму што я, ну, проста з насалодай глядзела на гэтага дыктатара, на яго жонку, гэта проста капец. Мне, ведаеце, ну, мне ў галаве просто не укладалася, як людзі, яны ж, ну, там не дурныя, не зовсім дурныя. Ну, і як? А Мадуро ў Венесуэлі. Але гэта ж все нашыя сябры, разумееце.
З кім павядзешся, ад таго набярэшся. Так што я б змяніла, мабыць, калі б я была ў такой сітуацыі, не змяніла, першае, што б я зрабіла, гэта змяніла, мабыць, сяброў. Мабыць, яны не вельмі добрыя. У мяне асяроддзе разумнае, у мяне сябры разумныя, інфармацыйна падкованыя. Я вельмі з задаваленнем слухаю. Учора, дарэчы, вельмі раю да перагляду у Піра, ён з Марусі рабіў цудоўнейшы стрым. Маруся таксама не гісторык, і я не гісторык, і ўвогуле мы гісторыю кранаемся час ад часу, калі нам нешта там трэба падняць. Але у нас у гэтым сэнсе мы вельмі любім завісаць у дыскорд і абмяркоўваць розныя падзеі, якія адбываліся ў тыя іншыя часы. Гэта заўсёды розныя краіны, то бок мы можам крануцца і пытанняў Беларусі, пытанняў Украіны, Ізраіля, іншых краін, то есть што адбываецца, і заўсёды гэта вельмі такія цудоўныя, інфармацыйна насышчаныя размовы, таму нам вельмі клёва ў гэтым сэнсе. Я кажу, мае сябры, заўсёды гэта мой кландайк, гэта мой скарб, я вельмі іх шаную, з вялікай павагай да іх стаўлюся. Побач з імі, калі ім смешна, і побач з імі, калі не заўсёды штосьці атрымваецца, падтрымваю. Дарэчы, мае сяброўкі ведаюць, што мне ў любы час можна званіць, калі дрэнна, пазвані. Звані мне, і ўсё будзе добра. Пару хвілін, і мы будзем смяяцца, таму што я слёзы не вызнаю. Для мяне праблем не існуе, ёсць пытанні, якія трэба проста вырашыць. Я такі чалавек, якой не робіць на пустым месцы сабе нейкія там праблемы, а потым благополучна іх вырашае. Не, такога няма увогуле. Вось, таму вось так. Мугабы, Пугабы, Мадура, та всі вони людожери, так? Абсолютно. А паўднёвая? Дякую. Ёсць паўночная і паўднёвая. Дякую шчыры. Алексей. Паўночная Карэя, афіцыйная назва Карэйская Народная Дэмакратычная Рэспубліка КНДР. Дякую. Вось беларуская інтэрпрэтацыя клёва. Дякую. Украінскі Крым. Вітанне, сябры. Крымчик, Крым. Крым. Я не буду вангаваць, таму што гэта вельмі такая, на мой погляд, небяспечная сітуацыя, але я бачу, што зараз адбываецца, і у скорым часе, у хуткім часе, мне здаецца, што вы павернецеся дадому, і украінскія сцягі вось такога колеру, я нагадваю, але вы мяне заўсёды глядзіце, вы украінцы, таму я упэўнена, што скора вы будзеце і де-факта, і де-юра пад юрысдыкцыяй украінскага заканадаўства, не пад акупацыяй, і зноў-такі не вангую, але мне здаецца, што вельмі хутка ў свеце з'явіцца вельмі багата новых краін з новымі назвамі, з новымі межамі, з новымі этнасамі, якія забытыя былі, і яны аднаўляюцца. Пакуль я не кажу, што гэта адбудзецца месяц, 2-5, але з той дынамікай, якая зараз адбываецца, я спадзяюся, што калі я звярнуся да гэтага відэа праз некаторы час, мае вось такія меркаванні, яны будуць сапраўды палезнымі, і, мабыць, я вам зараз дадам трошкі пазітыву. Мне здаецца, калі чалавек марыць, усё адбываецца добра. Калі чалавек перастае марыць, у яго няма сэнсу далей існаваць, на мой погляд. І мне мама такую цікавую рэч сказала, я кажу, мама, я заўсёды задаю пытанне, гэта чаму? Таму што я не ведаю адказаў, але проста я такая любопытная. І мне мама сказала фразу, яна ў мяне трохі веруючая такая, і калі ты не задаеш пытанне, ты проста не цікавы Богу. А мне здаецца, калі я не задаю пытанне, я проста не цікавы ўсім іншым. Вось і ўсё. Вось такая у мяне ёсць філасофія ў жыцці. Па-першае, не прасі, не плач, там неяк інакш яна. Не прасі, не плач і нешта яшчэ не рабі. Не памятаю. І пытанне, заўсёды задавай пытанне. Нават калі ты ведаеш адказ. Пачуй нешта, нейкае меркаванне іншага чалавека. А мабыць, ты памыляешся, а мабыць, ты недакладна ведаеш, валодаеш інфармацыяй. Таму, сябры, набіраемся цярпення, будзе вельмі складаная сітуацыя, вельмі. Але калі яна пачне вырулівацца, вы пабачыце, што краіны свету, яны пасля гэтага эканамічнага крызісу
стануть абсолютно іншими. Тому що зараз мне заўсёды ў інстытуце казалі, што лепшыя праекты яны народжваюцца ў крызіс. Але я не разумела чаму. Гэта ж вельмі такая важкая, складная сітуацыя, грошаў няма, есці там чаго няма. Сёння я таксама, дарэчы, я схадзіла вельмі эканомна ў краму, таму што я зараз прыжымістая стала, я не вельмі так распыляюсь на грошы, таму сёння таксама неяк так вельмі скромна схадзіла, разумеючы, што у бліжэйшы час грошаў, мабыць, і не будзе увогуле ад слова зовсім, але гэта не тая сітуацыя, пры якой я адчуваю сябе дрэнна. Чаму? Таму што ў мяне ў галаве за адзін дзень нарадзілася две ідэі. То бок я пачала шукаць, дзе я буду зарабляць, як я буду зарабляць, таму што ў мяне сітуацыя таксама вельмі клёвая, у мяне штат зараз скарочваюць і прыбіраюць зарплатню. То бок у мяне пытанне такое вельмі клёвае. Мы-то звыклі там на некаторыя рахункі разрахоўваць, на некаторыя грошы, прабачце, на некаторыя кошты, а зараз яны ўсё неяк заляціць, і трэба думаць, дзе ты будзеш зарабляць, як ты будзеш зарабляць, таму што я таксама падпадаю, у мяне скончваецца ў траўні кантракт, і далей я не іду працаваць у кампанію, у якой я зараз працую. Гэта не прыватная прэтэнзія да маёй кампаніі, не, абсалютна. Далей я іду сваім шляхом. Я сёння ішла ў краму, і ў мяне проста вспышкамі такімі цудоўнымі такія ідэі з'явіліся, такая, трэба садзіцца за паперы, нешта пісаць. І сёння я набрасала сабе такія, умоўныя не праекты, а планы праектаў, якія трэба садзіць разрабляць. Мне так цікава стала, у мяне вочы загарэліся. Я такая, точна, у крызіс так. Калі ў цябе вось такая крытычная сітуацыя, а ў мяне яна не крытычная, проста я пачала думаць пра тое, што будзе потым, калі вось станецца такая сітуацыя. Цудоўна проста, цудоўна. Цяпер я зразумела, мабыць, сэнсы гэтай фразы, калі тебе трэба выжыць, ты будзеш рабіць усё. Просто усё. Таму, сябры, набіраемся цярпення, на пазітыве. У мяне праблем няма. Ёсць пытанні, якія трэба вырашыць. Праблема ў мяне будзе адна, калі нада мной будуць закалочваць крышку гроба, і я ўжо зрабіць нічога не змагу. Пакуль ёсць у мяне ногі, рукі, галава на месцы, альбо тое, што голова галоўная, а рукі, ногі гэта ўжо такое. Можа быць, а можа не быць. Працуем багата, думаем над праектамі, думаем над ідэямі. Што мы будзем рабіць? Проста сабе дакладна ўявіце сітуацыю, пры якой у вас ужо няма грошаў. У вас няма працы. А у маім выпадку у мяне яшчэ двое дзяцей, якія проста, яны хочуць есці кожны дзень. І ты хочаш, не хочаш, ты будзеш думаць, як гэта ўсё ўжо, дзе ўзяць грошаў, як іх зарабляць. Ва ўмовах крызісу. Гэта цікава, насправді. Для мяне гэта гульня. Таму, сябры, ні ў коім разе не расстраиваемся, ўсё будзе добра. Мы потым смехам будзем гэтыя ўсе сітуацыі, як мы выжывалі ў каранціне, а мы не ў каранціне. Мы будзем нагадваць адзін аднаму, смяяцца, папівая каву ў нейкай парыжскай кафешкі і распавядаючы, а як было тады. Таму усім пазітыву, шчыра жадаю пазітыву. Ні ў коім разе не глядзіце у свае вось такія вось у мяне ёсць. У мяне ёсць мой кшэль, я яго называю, ён вельмі смешны для мяне, таму што вы бачыце вось гэта, а прыватна я бачу вось гэта. То бок, калі я вам паказваю вось гэта, у мяне вось гэта. Таму у мяне сітуацыя горшая за вашу. Ні ў коім разе, з сарказмам, з любоўю і каханнем адзін да аднаго. Мяне заўсёды ратуюць, калі ў мяне вельмі дрэнны настрой, альбо я адчуваю, што я вельмі стамілася, у мяне нейкая дэпрэсія пачынае накрываць, што я там думаю пра нейкія пытанні, якія трэба вырашыць. Я пачынаю бамбіць па сябрах. Я магу сидзець і ў тэлефоне кожнаму пісаць, я тебе так сильно люблю, позвони мне, там, давай паразмаўляем. Нема пытанняў. Нема пытанняў. Заўсёды мои сябры ведаюць, што калі я так раблю, то калі я в вайберы там альбо сардэчка нейкая там, альбо нейкія пацалункі пачынаю скідваць, і на мне ўжо звоняць, што ў цябе там здарылася, ўжо распавядай. Мы заўсёды смеемся. Праз смех. Я прайшла вельмі складанае захворванне праз смех. Я смеялась просто. Яны смешылі мяне кожны дзень, яны мне званілі, яны травілі анекдоты. У мяне была сяброўка, якая мне позвонила і кажа, ну што у цябе там? Я кажу, вось у мяне там такая фігня не вельмі добрая здарылася. Там, будуць праблемы некаторыя, бла-бла-бла, карацей кажучы. Яна мне кажа, ну што ты наганяеш страху?
Ну, коли ты будешь лежать у гробі, а около тебе покладу самые пригожие свечи. Ну, що ти ноєш? І ось після гэтых слов я кажу, ну, все, ну, можна вже ложитися і помирати просто. І от як з такими сябрами немагчыма просто сумаваць, альбо плакаць, альбо нешта іншае рабіць, потому што це заўсёды ёсць людзі, якія падтрымаюць і, ну, мае сябры ведаюць, калі трэба пасмяяцца альбо нейкую гадасць пачуць, ну, да Лены, звяртайцеся, яна заўсёды ў любы час дапаможа. Нема пытанняў, нема пытанняў. Зёбра казав вовчара, ну, пострівай. Так, що у нас тут? Артур процент. Вітанечко українському Криму. Я вас люблю, сябры, я вельмі вас чакаю юридично додому, каб гэты окупант уже звалили за колючий дрот і доразвалили свою рашку. Задолбали. Шалом, Одеса, бачу. Міла, сонечко, вітаю. Любомир, вітаю. О, всі своє. Путін хуйло, воістину хуйло. Бачите, я так само буду скоро гэты святи святкувати. Не плач, не бійся, не проси. Точно. Дякую. Не бійся, так. А я не плач і не просив, у мене це мантра така. Але я прошу вас донати на екран, тому що ми збираємо гроші. Зараз покажу вам, пана Василя, ті рахунки, які він мені скидував. Каб ви побачили, що ми накерували гроші нашим докторам. Я задоволена вельми. І нашим сім'ям. І Святославу Щербіні, всім. Степан, Синєра, Хіліший, Володар Кілець. А якщо це Джексон про Саурони зніме, як він став злим, то буде бомба. Хелен, шалом from Одеса. Джексон, оце ти закрутив. Я сьогодні кльовий анекдот скинула Дімону, але він не зрозумів його. І він за 25 гривень його просто, я хотіла забрати свої гроші обратно і постер його. Я вам так скажу. Тому що він його дренно прочитав. Такий кльовий анекдот був, він взяв його і упоров. Я йому нагадаю завтра про здонат. І сьогодні Віталій Фольваричний, він зробив таке, Дімон почав розповідати, що у його там ніка, пробачте, мамзель з'явилася. Каже, ось таких ось габаритів, які там не поміщаються, пробачте, ні в які вороти, ні в яку браму не влезуть. Я це почула. І, ну, ми ж тут гулькаємося один з одним. Я подумала, нічого собі. І я написала у його в коментарі, що ви ж гэтому Дімону напишіть, що я 42 кілограми зараз важу. Я ж не толстая, як він міркує. І Віталій Фольваричний взяв, написав од моєго ім'я. Ну, такой молодець. Там смішно так отрималося. Хелен Мінська, я не толстая. Було смішно. Так, що я тут ще для вас збирала? Зараз хвилиночку, я просто багато чого закидываю собі у Телеграм, але не завсёды ведаю, де я що скидывала. Сябры, я хотела вам зачитать у беларускай інтерпретації, але я не поспеваю перекладать, і я бы хотела зараз звернуться до ресурсу Тутбай. Вельмі клёва яны зрабілі, яны параўнялі высказванне Лукашэнкі і тое, што адбывалася ў тыя часы, то бок, ну, параўнянне, што як... Я ж не могу, што ён на кому майго, ось, ну, на кому падабаны. Добра людина, вітанечко. МНМ 33627, привіт від мене, вітаю. Сябри, усі, розумієте, зайки всі, де вподобайки? Вітаю, чатовці. Зараз зачитаю вам лукашенківські перли, але я б хотіла вам, сябри, вельми щиро дякую, тому що у яким би чаті я не з'являлася, до кого б я не заходила, там завсюди сидять своє. І ти покуль усім там помашеш, з усіма привітаєшся, мені завсюди так смішно. Сьогодні до Віті дідусіка зайшла, слухайте, ну просто, я просто не поспівала набирати повідомлення, там Ворона, вітаю. Там Алексей, вітаю, коротше кажучи, просто гвалт такой. Я думаю, боже, кольких людей я ведаю, і усі з таким позитивом до тебе. Алена, привіт, там Хелен, вітанечка. Слухайте, ну це ж просто супер. О, Пір Снайдер, з кому вітаю. Я трошки залізла у твій час, але пробач мені, коли ласка, я так само, ну, мені треба ходити спати. І я не можу після тебе одразу починати, тому що я увогуле туди спати не буду. Там Дімон скоро почне стримити, так мені б ось гэтого окенця в гэта влезть.
Ось гэтую шчолачку, щоб я трохи паспела распавесці, што ў Беларусі адбываецца. Да рэчаку, нагадваю, заходзім на канал Піра Снайдерса. Вельмі цудоўны з Марусі быў стрым. Просто зачётны. У яго ўсе стрымы яны клёвыя, але з Марусі яны ўчора зрабілі просто бомбу, мне здаецца. Таму, сябры, заходзіце, паглядзіце. Ён невялічкі, там буквально гадзінку, мабыць, трошки больше, я не глядела по часу колькі, але я з такой насалодай пасидзела з імі побач. З таким задаваленнем. Яны распавядалі пра міфы, якія існуюць пра Украіну. Яны распавядалі гістарычныя факты. І ведаеце, дзесьці у мяне такая нават таксама белая завісць да іх, тому што я сваю гісторыю Беларусі, на жаль, не ведаю, вось як Маруся. Я увогуле, гэта дзяўчына проста, у яе аналітычны склад ума, яна проста наша сонейка, наша красунечка. Яшчэ і разумная. Гэта той выпадак, калі прырода, яна дала і розум, і прыгажосць чалавеку. Такое, гэта, вельмі сустракаецца рэдка, я вам скажу. Маруся наша, гэта вось сімбіоз прыгажосці і розуму. Але якой вынік для мяне? Але яна садзіць, чытае, беларускую гісторыю, таму што ты на фоне Марусі будзеш проста нейкі несвядомы проста баламут. І ўсё. Мне стало соромно, і сёння весь дзень я нават магу гісторыю паказаць. Белсад слухала, пра ВКЛ слухала, распавядалі, што адбывалася ў часы галадамору беларускага. То бок сёння я правела дзень з Белсатам, амаль увесь дзень я слухала Белсад, таму што яны... клёвы канал Белсад Гісторыя, раю, калі там цікава. Ёсць невялічкія, у іх ролікі ёсць інтэрв'ю, ёсць гістарычныя фільмы. Там ёсць на што паглядзець насправді. Вось, таму шчыра кажу, Русін, Русь України, вітанечка. Я ізвідти до тебе, Хелен. Я зрозуміла. Олекса, вибач, будь ласка, що я так пішла з тобою в стрім, але насправді в 11 годині, тому я знаю, що ти мені вибачишся. Ти знаєш, є група «Тінь Сонця». Я пропоную «Тінь Сонця» сьогодні «Меч Арея» послухати. Це саме лайкосна пісня, вона в мене стоїть на дзвіночку, тому я її чую кожного дня, декілька разів, і насправді вона в мене напевно, пан Василій почав крутити десь в грудні, і вона з грудня в мене в телефоні на дзвінок стоїть, вона мені не надоїдає. Тобто, буває таке, що задовбала мелодія, ти міняєш її, а я кожен раз, коли починається «Тінь Сонця», це кльово просто. Тому пропоную сьогодні «Меч Арея» послухати, вона така зачетна буде в нашому стрімі, мені здається. Так, давайте з вами трошки. Плюс. Кінці Гріш Відьмакові. Ага. Я прочитала в кінці гэтай відьмі гроші. Але я буду не супраць. Будь ласка, ми збираємо донати, я нагадую, ми збираємо донати нашим лікарам, нашим сім'ям. Зараз вельми потрібна книжка «Кращий відьмак». Мабуть, не ведаю, не читаю. Я ввогуле, я пайшла у навучную літаратуру, і нам не цікавей зараз. І я зараз читаю книгу, спрабую читаць книгу. Першая навучная гісторыя вайны 1812 года, гэта Яўген Панасенкаў напісаў. Яна мае 2 тамы, але ён такі мелкі шрыфт зрабіў, каб быў адзін том, каб ён прадавацца мог лепш. І яна вельмі такая, яна складана чытаецца. Па-першае, там пастаянна трэба глядзець крыніцы, з якіх он браў інфармацыю, і не перавіраць яго, а каб больш пашырыць інфармацыю. Я абавязкова да яе звярнусь, калі я яе прачытаю, зраблю свае вынікі, я абавязкова да яе звярнусь. Ёсць яшчэ адна кніжка, гэта наступная будзе, гэта Юлія Латыніна і «Ісус», гістарычнае расследаванне, я буду яе чытаць таксама пасля Яўгена Панасенкава. А пасля Юлі я хацела прачытаць Алексіевіч, але там паглядзім, калі ў часе гэта ўсё будзе. Я Русін України, вітанечка. Є група «Без обмежень», яка свинота, та не свинота, Любомир, це мій прихильник, все окей, все нормально. Батарея планшет зламалась. Чудово. Так, давайте зараз ми майго президента послухаємо, потім ми сходимо у рулетку, але у Білорусь сьогодні, мабуть, не ведаю, схожу, не схожу, поглядім по обставинах. Сябры, буду спрабаваць перакладаць, але прабачце мне мой беларускі, калі я нешта скажу не так, таму што расіянская мова, а мне трэба бегчы па тэксту, і таму, мабыць, я не вельмі хутка і не вельмі прафесійна гэта буду рабіць. Орест Люты,
Росіян в Донбасі нет. Це, напевно, пісня. Орест Лютий, гэта ж ён. Посидіться на могилі моєї Звіробій і Фідину. Якщо я не помиляюсь. А мабуть, це не Орест Лютий, пробачте. Але, ну, пісня зачетна. Посидіться на могилі моєї, посидіться Звіробій і Фідину. Я слухала, я плакала просто. Гэта, ну, я завсёды просто людьми такими, ведаеце, я им завидую, тому що, ну, гэта які розум треба мець, каб такое вот сочинить просто. Гэта што ў галаве павінна адбывацца, каб такія тэксты складаць. Та пісня Орест Лютий, Степан трішки не моє. Я вже почав переживати. Зрозуміло? Є група антитіла. Антитіла я також розказувала. Ще бозна з яких років. Так, антитіла я ж казала. Антитіла я хотіла ж їхати з Альошею Нєхелем, то група «Продовжнього дна». Мабуть, не знаю, хлопці, про що ви зараз кажете, пробачте мені. Я пам'ятаю назву, але я не пам'ятаю, хто співає. Я Дідю вивчила, мабуть, з 10-ї пісні, пробачте, я не могла запам'ятати виконавця. Я все шукала по назвах пісні, хто це співає. Ось, а зараз, ну, вже Дідю. І раніше я казала Дідя, тому що, ну, так само, ну, буває. Ну, вже Дідю я знаю, ведаю. І Тінь сонця, звичайно, ведаю. Карп Білочка. Орест Лютий, ну, что-то, нечто знайоме. Але я, ну, мені треба бачити. Так, давайте. Лукашенко. Зараз спробую, мабуть, переклад буде білоруською. Мені так буде зручно. Перекласти. Цікаво, мені телефон пропонує перекладати українською одразу. Хоча у мене мови стоять білоруська, українська, а російською прибрала увогуле з телефону. У мене стоїть українська, ангельська, білоруська. І італійську я собі ще поставила, але я поки її не використовую. Давайте українська тоді, тому що, ну, я б хотіла все-таки одну з родних мов. Очікування і реальність. Порівняли висловлювання Лукашенка з реальною ситуацією в країні. Президент Білорусі яскраво коментує різні проблемні питання, які постають в суспільстві. Але ці коментарі іноді викликають у білорусів ще більш нових питань. Ресурс Тутбай перевірив висловлювання Лукашенка про ситуацію з коронавірусів. І що ми отримали? Про піку захворюваності. Що сказав президент 31 березня? Ми зараз... Це мої відчуття. Виходячи з цифрового аналізу захворюваності, знаходимося на піку вірусних захворювань. Я вже молю Бога, щоб до Великодня цей пік пішов вниз. Нагадую, 31 березня. Що було насправді? Професори з США Павло Скумс і Герардо Човел-Пуенте склали графік прогнозу по математичній моделі. Згідно з ним, пік захворюваності варто очікувати в кінці квітня або початку травня. Точно такої ж думки дотримуються ВОЗ і МОЗ. Крім цього, з дня цього висловлювання вже прийшло достатньо часу, щоб оцінити цифри. 2 квітня хворих було всього 300, а 17-го вже 4779 людей. Про користь свіжого повітря і провітрювання. Що казав президент 31 березня? Замикати в цих тухлих квартирах – це не метод. Ми вбиваємо людей в цих квартирах. Відкривається багато проблем, над якими треба працювати, а не закривати кордон і заганяти людей в будинки. Нас завжди вчили. Ви пам'ятаєте, якщо ГРВІ, грип та інше, треба на вулицю виходити, дихати свіжим повітрям, працювати в приміщенні. Вибачте, будь ласка. Ти спеціально це робиш, скажи, будь ласка, ні? Тоді я прошу, дай мені декілька хвилин. Що насправді? Міністерство охорони здоров'я закликає всіх по можливості залишатися вдома і регулярно провітрювати приміщення.
Міністр охорони здоров'я дійсно радить прогулятись по свіжому повітрі, але при цьому утриматися від відвідування своїх далеких родичів в інших регіонах, особливо літніх людей, які входять до групи ризику. Прогулянки на природі не несуть ризику заразитися коронавірусів, каже наш Володимир Каранік, це міністр здравоохорони. І ще, якщо ви змушені ходити в офіс навіть зараз, то ця рекомендація щодо провітрення теж стосується його. Що казав президент 3 квітня? Ну, тобок я зараз білорусам, мабуть, поясню. Тобок він казав, що нельга зачиняти людей у квартирах, треба, каб яны ходили на працу, каб яны ходили по вулиці, каб яны дихали свіжим повітрям, што ўсё гэта будзе затхлае, ўсё гэта будзе вельмі дрэнна. Я чула яшчэ меркаванне, хтосьці з чатаўцаў пісаў, што, ну, не з майго чату, а ў тэлеграм-каналах, суполках, што вы панікуеце, не трэба гэтага рабіць, а вось вы сабе ўявіце, вось вы селі з дзецьмі ў каранцін, дома, адна, і вы прынеслі заразу, і вы ўтрох памерлі. Мне здаецца, што ў чалавека не існуе дома ані вады, ані вакон, ну, нічога іншага. У нас, дарэчы, у кватэры пакуль цёпла, у Менску, ну, мабыць, астатнія 2 дні, ну, сёння адчыняла і окна, і балкон, то бок у нас заўсёды гуляе такі вецер просто шалёны. Мы просто на сквозняке не сидзім, але я чую, як мяне нават вокна яны так зачыненыя, якія ёсць, яны так дребезжаць. То бок мы пастаянна, і я ў дзень вельмі часта падлогу мыю, вельмі часта. Во-перше, у мяне жывёліны яны вечна. У мяне кот старшы, ён просто, калі робіць нешта, ён потым выходзіць такой лапай тынц, тынц, і пачынае вось так вот шкрабаць. І у яго прыбіраць прыватна, у яго трэба прыбіраць, ну, раза 3 на дзень. Потому што ён такая свіння, прабачце, чорная ходзіць, што, ну, немагчыма просто. Ты просто будзеш, ну, ад яго страждаць вельмі моцна. Так. Що казав президент 3 квітня? При цьому психозі, що у нас тут, нібито, гэта примічання прес-служби, мруть і вмирають. У нас іде загальне падіння смертей і загальне падіння захворюваності по легким. Що насправді? Дійсно, якщо порівняти період з січня по березень 2020 року, то в минулому році за цей же час пневмоній було більше. Таку інформацію надав МОЗ в той же день, 3 квітня. Однак ситуація з коронавірусів розвивається дуже динамічно, щоб стверджувати, що в квітні вона залишиться такою ж. Володимир Каранік ще 11 квітня розповів, що до цього моменту в Вітебську зафіксували близько 1 тисячі пневмоній, хоча в минулому році пікове значення по пневмонії там було в районі 600. Крім цього, міністр охорони здоров'я підкреслив, що в Вітебську і Мінську ситуацію в щорічну тенденцію не укладається, але там більш підтверджених коронавірусних пневмоній, і там приймаються більш жорсткі заходи. А вже 14 квітня Лукашенко особисто визначив, що ще 3-4 дня назад в Вітебську зафіксовано понад 280 випадків пневмонії в добу. Тут гутарка йде про те, що і насправді гэта зараз адчуваецца. Статыстыкі яшчэ няма, але по колькасці захворвань пневмонія ў гэтым годзе, но мне здаецца, яна пабіла ўсе рэкорды, таму што ў нас што не захворванне, то пневмонія альбо насмарк, і ў мяне зараз у сяброўкі вельмі небяспечная сітуацыя. Я сцежу за тым, што адбываецца, і, ну, насправді у мяне ў самой трохі палае. Яна зараз цяжарная, і яе насмарк, яна паспала пад адчыненай форткай, і зранку яна стала з насмаркам. Яна пазваніла свайму лекару, кажа, што я не магу прыйсці на прыём, таму што ў мяне насмарк. Я трошки прихворела, і зараз стаіць пытанне, каб яе накіраваць. Яна прыпісана до 5-го роддому, у нас ёсць такое радзільнае аддзяленне, там знаходзіцца яе. А калі ў яе будуць вось такія сімптомы, типа насмарк, альбо з горлышкам будуць праблемы, яе накіруюць у 6-й роддом. А 6-й роддом у нас зараз гэта лікарня, дзе яе поўнасцю аддалі пад коронавірусных захворванняў. І там таксама приймаюць цяжарных жанчын, гэта радзільнае аддзяленне, то бок гэта, ну, радзільны дом. Яго зараз
переробили у інфекційну лікарню, і ось у нас тут трошки палає. Але я кажу, вже тягні до останніх хвилинок, тебе накерували все ж таки у безпечний роддом, де будеш ведати, що гэтай зарази просто не так багато лютой, як у Шустам, тому що там яна зараз спеціалізована під коронавірусних захворюваних у Мінську. Тому у нас тут ситуація так само така трошки мені палає. Ну нічого, все буде добре, обов'язково, я в це вірю. Так, 13 квітня. Що сказав президент? Деякі лікарі в цьому документі направляють на це лікування, самоізоляцію аж на 14 днів. Чи не буде він 14 днів сидіти? Це фактично видужуючий або здорова людина. Пишіть стільки, скільки треба. Слухайте, якщо 14 днів, то його вже краще в стаціонарі тримати. Ми ж відпускаємо тих, хто не йде на одужання. При тому хорошими темпами у нього симптомів ніяких немає. Лікарі бачать, що він може вдома долікуватися. Що насправді? Рекомендації по самоізоляції написані не тільки з урахуванням стану людини. Важливо ізолювати людей, які стали контактами, щоб запобігти подальшому зараженню. МОЗ не збирається обмежувати термін самоізоляції до 3-5 днів. Контакти першого і другого рівнів повинні знаходитись в самоізоляції 14 днів, поки не закінчиться термін інкубаційного періоду. Що відбувається у Білорусі зараз? У нас за сьогодні я нарахувала більше за 3 повідомлення, що зачинені дитячі садочки. Пишут, что там захворели и наставники, и захворели нянечки, які были с детками побач. Одна мама написала у телеграм-каналі, що у їх так само зафіксовано захворювання, але сад на карантин не зачиняють. Є випадки, гімназії зачиняють. У Докшицькому районі зачинили усі школи на карантин. Самоізоляцію проявляють білоруські батьки, сказали, що вельми маленька кількість белорусских деток зараз ходить у школу. У Мінську гэта менш за 3%. Я трохи тут звернусь до себе, я так само тримаюсь той ситуації, що мої діти, коли яны захочуть довучити той матеріал, який яны пропустили, яны його довучать. Немає питань. Було б жадання, а коли ось така ситуація, то лепей яны будуть у мене трошки відстаючи по програмі ситуації, чим з захворюванням. Ми з свого боку робимо все, аби ні ми не захворіли, і ми нікому заразу не додали. Вже 1000 разів казала, але я вельми сподіваюся, що моїм прикладом буде хтось керуватися. Василь Сокач, вітанечка, а що гэта ми не спимо такий час? Ага, знов ходили на веселий канал. Понятно. Альбо сайтом, що гэта я не ведаю. Я ведаю, куди ви ходите вночі. Але не буду розповідати, мені буде соромно. Ви так поймо мені. Ну добре. Зараз взяла, що там таке? Не розповіду. Донат на екран і буду розповідати. Так. Остання новина, і потім про рулетці погуляємо трошки. Про вільних ліжках в лікарнях. Що сказав президент 17 квітня? Сьогодні маленький промінчик надії з'явився, особливо в Мінську. В нас вже більше звільнилося ліжок, ніж ми госпіталізували людей. Що насправді? У статистиці Олександр Лукашенко прав. 17 квітня дійсно додалися 575 нових пацієнтів з коронавірусів, а виписали при цьому 582 людини. Таким чином, в день ліжок звільнилося більше, ніж виявилося знову зайнятими. Але кількість виписаних не дорівнює кількість, яких видужали. Одужали за весь час початку спалаху тільки 342 людини. При цьому нещодавно хворим з легким перебігом COVID-19 і з легкими пневмоніями дозволили лікуватися вдома. Можливо, в 582 виписаних увійшли і ці людини. Не варто відпускати з уваги, що число нових хворих коронавірусів, на жаль, все ще продовжує збільшуватись щодня, і вчора приріст був рекордним. Що тут можу додати? У лікарні зараз беруть тільки або середньої тяжкості, або уже тих людей, які у вельми складаному стані.
Але пишуть і уже тыя, хто з пневманіямі існуючымі, што іх выпісваюць дадому. То бок яны самі кажуць, што нас выпісалі дадому, у мяне пневманія і сказалі лікавацца дома. Вось так. Василь на порнохаб. Так, на порнохабі? Порнохаб, ні. Чесніше просто піти в бордель. Подай зброя, Казак Систем, Джекс, там і про своє. Так. Там, ну, ми посміялися просто з гэтай ситуації. Я задала Василю питання, і він мені відповів, да як відповів, так відповів. Сміялася повночі вчора з його. Ну, яны ж жартуюць пастаянна. Вы думаеце, я да яго сур'ёзна стаўлюсь больш-менш ніколі? Я ведаю, што я яму сур'ёзнае пытанне задаю, і ён нейкі жарт мне напіша, потым ходзіць мне троліць яшчэ паўдня. Гэта нармальна, я ўжо звыкла. Таму ён зараз вам напіша. Василь. Прыгажусь нашага чата. Так, ну што, ідзем па рулеткі. Напэўна, ўсё вам распавела, што хацела за сёння. І ўжо, ой, больш за гадзіну вам распавядала, нічога сабе. Так, ну хакеістам хутчэй выздаравіць, каб яны... Шчыры дзякуй. Прачытала ў Тэлеграм, шчыры дзякуй. Што вы сцежыце. То, хто ведае, той зразумеў. Ой, каму трэба было, той зразумеў, калі правільна кажу. Так, ну што, пабеглі трошкі па беларусах, мабыць. Так, што ў расіянцаў там адбылося? У расіянцаў, ну, нафта тое, што яна правалілася, гэта добра. Уралс там капец просто. Мало таго, што ён каштуе шалёных грошаў, яго ніхто не купляе. Гэта добра. Што ў іх, нешта ж у іх... у іх же ж гарыць Владикавказ. Так, я сегодня глядела відос, дзе камянямі закидываюць міліцыянт. Там быў сполох. Там-то мы і паходзім. Беларусь, Беларусь. І сьогодні Ярослав лідер стрімів, і я не встигла його запросити в стрім. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! А чому ви з Білорусі? Да, согласен. Дякую щиро. А чого флаг України? Найкращий флаг на землі. А ён вам в очі зачиняє ніяк, або що, я не розумію. Що у вас така реакція на пригожий стяг? Ні, просто... Ну, тому що я білорусько-українського походження, у мене два стяги завсюди. Я понял. Так. Як вам в Білорусі? Як у Білорусі. Вось тільки що читала своїм глядачам, що Лукашенко останнього часу казав. Ведаеце, що у нас захварэўшыя ёсць сярод хакеістаў, якія былі на хакейным матчы з Лукашенко? Да, ведаю. Давайте пожадаем ім, каб яны адужылі гэты недух і больш не хадзілі ў небяспечныя месцы. Каб яны зрабілі вынікі з гэтай сітуацыі. Правильно? Мы ж толерантныя беларусы. Згодна. Як вам каціроўкі зараз? Бачыце, што з нафтай адбываецца? Я не понял, тут трохи з нафтай што адбываецца? Падгальмовыя. Што з нафтай адбываецца, бачыце? Што адбываецца? Ну, просила нафту, поглядите, я сегодня глядела... Немножко просадки в интернете. А? Ну, мабуть, падгальмовые трошки. Во, все отлагало. Зараз я гэта прыбяру, пачакайце. Я ведаю, чым справа. Ну, у мяне бывае такое падгальмовы. Я праз праграму працую, я нацягне інтэрнет, і, ну, бывае такое збаі трошки. Нічога страшного. Мы зараз гэта выправім скоро, хутка. Говорю, вы белорусский преподаете? Не. Что у вас за пытанне заўсёды да мяне такое? Не, я не выкладаю беларускую мову і не з'яўляюся настаўнікам. Понял, принял. Ладно, доброй ночи вам. Добра, дякую шчыра. Берите себе, калі ласка. Так, дайте, я прибрала зараз з монітора другого вас чат, тому що у мене гальмаваць почала рулетка. Гэта ж вы ведаеце. Буду як пір. Олекса, гук! Гук, Олекса! Років 20, хлопчик. На это би ніколи не зачепить війна. Так, Джекс?
А де мой вояка? Алёша що зник? Що я його не бачу. Тут заходить мой братик Олексій Капський. Глядите, не ображайте мені його. І він ваші дубки обороняв. Тому стежте за тим, щоб мені його ніхто не ображав. Тому що він тільки повернувся з лінії. Тому він ще не соціалізувався, як я кажу завсюди. Він ще там, думками. Тому, моя ти сонечко. А я в темі. Ти в темі, я знаю. Тому, я героям слава. І моєму герою слава. Я дуже рада, що ти зі мною. Так от тихар, сидіть так. Видиш, у нас тихари так здимають, то тихо собі. Добре, що ти со мною. Мені вельми приємно. Ти просто мой гонор, і мені спокійно завсюди з тобою побути. Что она расскажет? Где учишься? Нікі там гуртажи так. Ой, що не видно. О! Ну що? Знову гальмує мені інтернет. Ну що ти будеш робити? Ну розкажи мені, як я чудовно сьогодні виглядаю. Могу с тобой не получится пообщаться, потому что у тебя песня капитальная. Зараз я проберу, почекай. Ладно, приемно было попиздить. Ой, пообщаться с як там по-белорусски. Поговорить, погутарить, порозмовлять. Донатим, короче, Так, кажуть, а слышишь, а как попиздеть будет по-белорусски? А как будет по-белорусски попиздеть? Слухай, мой сябр Усіслав, погляди, запам'ятаєш канал Тутейший Шляхтич? Не, это не на Тутейшем Шляхтиче. Канал Кукумба есть. Набираешь просто, ангельскими Кукумба-бай. І погляди, яны записали сьогодні ролик з білоруськими лаянками. Яны зробили переклад і сьогодні плакала з їх. Гэта мої сябри білоруськомовні. Ось такі зробили. Кукумба-бай, набирай, Лаемки. посмієшся. Лаемки это типа ругательство? Ну да, конечно. Понятно, Алена. Так, все, побегу далі. Все, рада була бачити. Всюди До побачення. зустрічі. А я тебе буду ловити на свято, ти тоді добрий. Все, папа. Так, у меня тут технічний збой, у меня постоянно, я гляжу ОБС-ка, і вона спробується запуститися, потім відпуститися, запуститися і відпуститися. Сябри трошки чекають, давайте музику вам включаю. Тому що усі збігли від мене. А до кого збігли? Я зараз погляжу, до кого збігли. Хто там у нас стримить? У мене ОБС-ка, я спробувала прибрати, з гэтага гальмування, і яна почала, соскакувати у мене. Пробачте, коли ласка, я її знову обновила, і вона пішла трансляція. О, 6 чоловік. Давайте меч Арея послухаємо, коли ви не супроти. 6 чоловік. Зараз 0. Василь, напишіть мені, будь ласка, чи є сенс далі продовжувати, або послухаємо музичку. Я включу меч Арея. Поставте мені, будь ласка, або плюс, або мінус. Якщо мінус, я йду далі по рулетці. Дарма я наївся цибулі, пісня. Я гляжу, у вас добрий настрой. Я у телефоні бачу, що мені вилітає, просто починається, вилітає, починається, вилітає. Вітаю, банда дідусіка! Воу! Рей Фалькон. Фалькон – гэта клёвая ракета, яна павяртаецца заўсёды, так што я вам жадаю на базу заходзіць перыядычна до нас тут. Василь плюс. Давайте тоді я включаю меч Арея, ми з вами трошки послухаємо музику, позбираємось. Бачите, вона у мені перша стоїть завсюди. Попробуйте новинку. Детское пюре Нестле. 100% фруктов. Подкрепление прибыло.
спалилась, я її вже слухала і припинилась. Зараз полхвилиночки. Так, нечто підгальмовуємо. Ну, тому що грузиться. Зараз ми її загрузимо, щоб вона у нас не піддалила, як все остатнє. Спазнився. Білокур. Ні, не спазнився, у нас все саме цікаве тільки починається. Я тільки що розповідала про нашого Усю, але у тебе новини так само таскала, тому ти Усю відаєш. Ти нічого не пропустила, Амаль. Зараз слухаємо м'яч Аре, трохи збираємося, тому що мені вилетів стрим. Я хотіла прибрати ніякі затики і, коротше кажучи, я вилетіла і зараз, ну, відновляла ОБС-ку, щоб воно знову пішло. Зараз слухаємо м'яч Арея. Грей, Білукар, вітаю, Джекс, так, дякую щиро. У них ще вітряк є. Ну, ви Тінь Сонця маєте? Ні, вітряк не чула. Я люблю дуже Козаки. І я люблю меч Арея. Як так, поміж собою. І антитіла слухаю. У мене альбом в телефоні. Я їх слухаю. І мені ще подобається вельми пісня «Не спи, моя рідна земля». «Прокинься, моя Україна». Грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує Арею моцний меч. І ось снаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його Черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Україні хай пощазне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримав і Тур і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязь і князів, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля,
вечерея поверне нам рідний стяг. Сирберунова полка підіймає вечереєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, вечерея Русь неволі визволя. На Україні хай пощезне враг, вечерея поверне нам рідний стяг. Ну что? Давай. Отчиняйся. Так. Дякую щиро, що повернулися, тому що трошки мені тут гальмує. Ну, тому що слабенький комп'ютер. Нічого не можу, на жаль, зробити, але пісня пройшла чудовно, без затримок, тому послухали. Я її почула у першиню, коли Альоша був вже місяць як далеко от мене, вельми далеко, і вона просто розірвала мені душу. Просто. У шматки. Маленькие-маленькие шматки. Там ще кадри з АТО, ну це просто немагчыма спокійно глядіти. Я перший час вельми плакала, вельми. Я коли бачила, і ще пісня моцна, емоціональна, і їхали козаки також, ну, то бок. Вогулі українська музика вельми пригожа. Вельми пригожа, вельми багато пісень. Hello, friends! Як дела? Привітання кажу. Кажу привітання. Ви мене чуєте? Добрый вечер. Какой красивый флаг. Здрасте. Як справи ваші? Живе Беларусь. Живі вічно. Мои справи. Я не так добре розмовляю по-белорусски, тому буду розмовляти по-російськи. Добре? Як вам зручно? Я ж вам не казала, що відповідати мені Ну. білоруською. Слухайте, бо я вас добре ведаю. Ви хіба що Хелен Менська, так? Ну, нечто такое есть. Але попереджу у прямом ефірі, тому можете не називатися. Ну, Але, коли хотите, можете назватися. а мне что? Ну, некоторые Что мне ж... называться? Я з Городня. Я звичайно кажу, коли я бачу свой, это тризуб, то бо коли чоловік мені показує тризуб, я веду, що я свой, і я, ну, просто питаю завсёди, чи можу я прибрати штору. Хіба що так тризуб, не? Ну, ось так, звичайно, показуєте. А я не ведал.
Нічого страшного. Я попереджую своїх сябров, коли хочете со мною порозмовляти. Ну, Ну, розповідіть, як ви на мене трапили. Як ви дійшли Алло. до такого життя? Як і всі білоруси. Це приємно. Намордник зняв, на тракторі покатався. А Нормально. горілку? Бачу, що не Коронавірусу вживали. Усе ж таки порушаєте. Ні, так я зараз у хаті знаходжусь. Але у нас у Городні так от на коронавірус хворіє незбит вельми людей, тому що ми всі на трактори і горілку п'ємо. Ось. Ну як увогулі, що жихари кажуть, як вони ставляться до ситуації, яка ось в Україні? Никак. Паралельно? То есть заходишь у нас в магазин не параллельно. У нас заходишь в магазин, допустим, молодежь вся ходит в масках, старики ходят без масок. То есть полностью игнорируют совершенно. Насмотрелись телевизора, у них есть хороший пример в качестве нашего так называемого президента. Вот и все. Я сьогодні хотіла би пропонувати показати нам кадри, де Миколай вивчається у школі серед повного класу з наставником. Да. Дайте приклад. Я сегодня слышал это. Дайте приклад. Мне вельми буде цікаво на гэта паглядзець. Усё ж у параўнанні, зразумееце? Я сегодня случайно включил, был сегодня в деревне, включил случайно БТ, и там Григорьевич рассказывал, что вот он, я же вроде бы разрешил идти в школу, потом не разрешил. У меня один вопрос, а кто ты такой? Ты министр образования, ты министр здравоохранения. Ты либо убери эти министерства и командуй ими сами, либо просто молчи и занимайся своей работой, внешней политикой. Работа президента — это внешняя политика, это не работа министра здравоохранения или образования разрешать детям ходить в школу или не разрешать. Правильно? Так. Он себя возомнил, он во всем у нас разбирается, он все понимает. Он сегодня предсказал, когда закончится экономический кризис в мире. Не в Беларуси, а во всем мире. Ну, о чем говорить? Это смешно. Белорусикам нужно становиться белорусами. Так. И заниматься своей страной, а не сидеть на заднице ровненько, молчать. И я скажу одно. Мой девиз — это песня Сергея Михалка «Убей раба внутри себя». Так. Вот что нужно делать белорусам. Нужно называться людьми, а не собаками. Потому что скоро дойдем до того, что будем, как в России, становиться на колени и говорить: Владимир Владимирович, помогите нам. Не дай Боже. Не дай Боже. Каже вам атеїст, але зараз я у його віру як ніколи. Мы гэтага не допустим. Не, ну белорусы не такие, конечно. Нас не так много, чтобы мы там что-то допускали, не допускали. Но белорусы, может быть, по ментальности не такие, но вот никого ничего не волнует. Все, что может сделать белорус, это просто на все забить и уехать в Польшу жить. Ну, вот сегодня я родно живу, я так вижу. Но если Лукашенко пройдет на этих выборах, ну я уеду. Вот какие разговоры. Так. Не так, чтобы что-то изменить в этой стране, чтобы в этой стране было хорошо. Допустим, я поляк по национальности, но я патриот Беларуси, я хочу в этой стране жить, с этими людьми жить здесь, а не ехать туда, учить там язык, и чтобы мой ребенок не смог со мной говорить ни на белорусском, ни на каком вообще языке. А люди этого не понимают, им по барабану где жить, хоть в США, хоть в Германии, хоть в России, хоть в Литве, по барабану. Тому що Ну, без такое радіби ощущение, без тяга. Тому що у їх усе одобрали. Одобрали мову, одобрали символіку, одобрали традиції. Яны гэтым не живуть. Я живу Україною,
Я жыву Беларусю, таму што гэта маё роднае, я сабе адзначаю. Я ніколі не змагу сказаць, што я там палячка альбо літоўка, нават калі я там 20 год, мабыць, пражыву, у мяне ўжо не будзе такога. Я не ведаю чаму, але я вельмі люблю Беларусь, я вельмі люблю вандраваць па ёй, у нас вельмі прыгожая краіна. Яна, як украінцы кажуць, вона затышна, яна грэе, яна абдымае прыгожымі лясамі, рачушкамі. То бок, гэта тое, што з чым ты нарадзіўся, гэта паветра, якім ты дыхаеш усё жыццё. Таму я не разумею. У гэтым сэнсе я таксама кажу, калі вы ведаеце, што я ў апазіцыі, мы робім усё магчымае, каб людзей хоць трошкі раскачаць, паглядзіце. Вы зараз, яскравы прыклад, на вас харкаць хацелі з высокай башні, проста, вы да лямпачкі, вы сор пад нагамі, вы нікаму не патрэбны, вы будзеце паміраць, пра вас будуць маўчаць. Як маўчаць пра нашых дактароў. Гэта героі нашыя сучасныя, яны на перадавой з хваробай очы в очы стаяць. Дзе яны? Ціха пахаваныя. Ціха пахаваныя, нашыя героі, сучасныя, беларускія. Але калі ў мяне не атрымаецца, калі нас пачнуць сажаць, як нас сажалі ў зіме, калі нам пачнуць штрафы дадаваць, калі начнуць нас проста выцісняць з гэтай краіны і мой народ не ўстане, апазіцыя гэта людзі, грамадзяне, апазіцыя гэта не маленькая колькасць людзей. Гэта ўсе жыхары сваёй краіны. Гэта і ёсць апазіцыя, якая не задаволеная ўладай. Калі яны не ўстануць, у мяне няма сэнсу, разумееце, нас невялічкая колькасць. Мы рызыкуем жыццём сваім. Я не ведаю, што са мной заўтра можа адбыцца. Вы гэта ведаеце. Я проста знікну. У адзін момант знікну і ўсё. Ці не ведаю я пра гэта? Ведаю. Ці гатова я рызыкаваць за сваю краіну? Гатова. Але ці гатовы мае жыхары, якія побач са мной? Вось гэта пытанне. Тому я вельмі спадзяюся. Большой вопрос такой, что очень большой процентов 95, находятся в оппозиции, но какой процент из этих, которые находятся в оппозиции, понимает, что они оппозиционеры? Маленький процент. По поводу врачей. У меня очень, я очень всегда уважал врачей, но после того, как мои одноклассники, врачи, всех, кого я знаю, врачей, мне врали по поводу коронавируса, ничего, все нормально, все. Но когда их заставили сейчас, буквально пару дней назад, уже пойти на передовую, бороться с коронавирусом, они начали говорить, потому что это их задело. И также белорусы. Пока все нормально, меня не трогают, нормально. Когда палочкой потыкали, ёбаный, заговорил товарищ, вот и все. Я смотрю вот этот блог «Страна для жизни», то же самое, он сам признается, говорит, пока у меня было все нормально, мне было все нормально, но когда он коснулся вот в эту вот белорусскую, вот в эту вот жизнь, он понял, что происходит какая-то ерунда в этой стране, просто тупость. И вот начал, он молодец, он, наверное, самый лучший блогер в Беларуси сегодня. Лучше никого нету, ни нехта, ни вот это вот все, то, что там происходит, это вот все ерунда. Но пока его это не по-белорусски кранулось, так, он и не проснулся. Также белорусы, пока тебя это не касается, и все. Если украинцы говорят «моя хата с краю», я первый врага встречаю, то белорусы просто говорят «моя хата с краю». Но вот остального они еще пока не знаю, не доросли, я не понимаю. Я з людьми общаюсь, Я разумею, про што вы кажаце. Мне вельмі прыемна, што зараз Сергей Ціхановскі, ён далучыўся да нашай акцыі, прабачце, не да акцыі, а да нашага руху пратэсту, і ён адзін з кандыдатаў пратэстаў, і я яго вельмі падтрымваю, таму што ён будзе адзін з тых моцных, хто будзе збіраць плошчы, каб даносіць інфармацыю людзям. То бок гэта будуць мірныя пікеты, гэта будуць мірныя сабрання, і там уже вясна рыхтуецца, і нашыя праваахаронцы, я буду уваходзіць у адну з праваахаронцаў,
То бок мы ўжо рыхтуем заканадаўства, лапацім паглядзець, што будзе адбывацца ў тыя часы, калі пачнуцца вось гэтыя пікеты. Яны абсалютна мірныя, легітымныя. Нагадваю, беларусы, хто не ведае, пікеты праводзяцца апазіцыяй заўсёды легітымныя. Калі яны не кранаюцца выключна там, мабыць, нейкага апазіцыянера, за якога мы выходзім, рызыкуюць зноў жа ж такі выключна сабой. Таму я вельмі спадзяюся, што гэта таксама, ведаеце, на вось гэтай хвылі пандэміі трохі прабудзіць, як вы кажаце, патыкае палкай людзей. Мабыць, я не потыкал ведаю. хорошо. Сейчас вот с кем не пообщаешься, все просто, в такой злости. Он каждый день какую-то ерунду сморозит по телевизору, и у всех еще больше злости набирается. Так От сьогодні каждого ён же его ж, слова, просто я от читала, каждого. мабуть, бачили, не ведаю. Ён сьогодні сказав, дзецям маски ў школе, навошта яны там патрэбныя, яны ж дыхаць не могуць. А антысептыкі, гэта этанол, навошта вы бензин дзецям даёце. Ты кіраўнік дзяржавы, я не мацюкаюсь, але вельмі хочу палаяцца зараз. Што ты нясеш, што за ахінею ты нясеш? Ты павінен забяспечыць лепшыя сродкі, якія зараз можна прапанаваць дзецям. Гэта, прабачце, гэта тое стада, якое цябе падла будзе карміць, калі ты будзеш падыхаць ужо. Прабачце мой французскі, але яны падрастаюць, каб падаткі сплочваць, каб армію твою папаўняць. Што ж ты робіш? У меня есть люди, которые работают в психиатрии. У человека весна. Гэта Весной и жах. осенью у людей, у которых проблема с головой, у них обострение происходит. Вот все, что я могу, в оправдание этому идиоту сказать. Я не ведаю. Гэта не так выпраўдоўвае, вот, разумееце? А вы... Нет, конечно. Он у меня отнял 26 лет моей жизни. Да. Так, згодна. Когда-то приезжали поляки к нам сюда, вот в Гродно, мои родственники, и когда Союз разваливался, они говорили, что у вас такой потенциал, вы будете жить, просто офигенно как. Что я на выходе вижу в Польше и что я на выходе вижу здесь. У нас в какую деревню не заедь, все вымерло, никого там нету в этой деревне. Так. Более-менее какая-то был городской поселок, там вот в моей деревне жило в 2005 году 1600 человек, сейчас там 1000 нет. Где все эти люди? В Польше, в Гродно, в Минске, в Литве. В России, может быть, там кто-то есть. Куда эти все люди делись? Это его руководство. Засеянные поля, про которые нам рассказывают. Тихановский красиво показал. Все, что вдоль горизонта ты видишь, засеянное. Заедь за этот горизонт, там будет бурьян расти и эти елинки будут расти. Вот его руководство. Колхозы развалины. И либо, если не развалины, они где я работаю, на нас повесили 3 колхоза. Мы их содержим. Так, Почему я я ведаю, должен што собирать гэта. эти Гэта колхозы? асобная Сколько палітыка стоит то беларускай молоко? эканомікі. Да, вот и все. В Витебске я знаю точно, что россияне, которые заехали, открыли там свой бизнес, охотничьи угодья какие-то, там все такое, на них повесили, что они должны ближайшие колхозы заправлять топливом за свои бабки. Какого ты запустил людей? Они туда вкинули свои деньги. Почему он должен обслуживать какие-то колхозы другого государства? Он тебе налоги платит, будь добр, скажи спасибо. Все, до свидания. Так же с поляками. Так же, как он кинул голландцев, которых запустил, они посеяли поля, а по осени их выгнали, и вот так вот. Как он кинул Балтику с Крыницей, когда Балтика модернизировала Крыницу, а потом он их выгнал нафиг. И все остальное. Кто сюда будет свои инвестиции закидывать? Кто сюда свои деньги завезет в эту страну? Никто, при нем никто. Так, у нас Сколько нас, белорусов, осталось в этой стране? Так. Сейчас нам покажут, была перепись населения, 9,5 миллионов нам покажут, может быть, но дай бог, чтобы у нас здесь было 5 миллионов в этой стране. И я, когда школу заканчивал, по городу Гродно ходишь, негде было присесть. Мы в рестораны стояли в очереди, чтобы зайти. Сейчас такого нету. Где вся молодежь? Мои все родственники, мои братья двоюродные, троюродные, все учатся в Польше. Звонишь, приедешь обратно, нафиг надо. У меня стипендия больше, чем зарплата в Беларуси. Стипендия. О чем говорит? Он довел страну до ручки.
Люди злые. И я просто говорю, что в этом году в этой стране все изменится. Это 100%. 100%. Ну, я Настроения вельми сподіваюся такие. на це. Вірю. КГБшники, если КГБшники смотрят, а КГБшники смотрят, 100%. Ну, они, наверное, тоже в курсе всего этого дела. И они уже, наверное, подстраиваются под это все. К осени все изменится в этой стране. Главное, чтобы не воспользовалась это наша восточная соседка к этим Ой. изменениям. В Білорусі дві Как они это в біди. Украине сделали. Так, і внутрішнє, і зовнішнє. Ну, я вельми сподіваюся, що до того часу у їх уже з їх економікою буде така біда, тому що на нас умовно нема тиску зовнішнього, да? Тобто у нас нема такого ціленаправленого тиску з боку інших країн, а там уже пішов тиск і з боку тих країн, які сказали, все досить, нагулькалися, ви своє нажрали. А зараз давайте відповідати за те, що ви в Українах зробили. Тому зараз і за Сирію будуть відповідати, і за Грузію, і за Україну, і за Абхазію. Там зараз буде просто, мені здається, такий шмон зроблять. І я кажу, я сьогодні казала, я вельми сподіваюся на маленькі шматочки, на регіончики, і будуть ось такі мікро-Білорусі, які повертають родну мову, свої стяги, свої символи. Я чомусь абсолютно в этом упевнена, тому що те, що я зараз бачу, те, що відбувається з боку інвесторів, з боку країн недовольних, він же ж у саудитів, там приватна історія у Саудовській Аравії, і вони не просто так нафту почали душити, тому що він вліз туди, і такими брудними ногами, що просто жах. Я коли чула цю історію, я думаю, ну де твій розум був, йо-моє, такий же старий маразматик. Тому я впевнена, що, я кажу, імперію розвалили, совок розвалили. Наступне дорозвалить просто. Нехай ідуть до біса, пробачте. Ну вот там подписчиков, ну, может, пару смотрит, там пару человек, да? Но я так думаю, что тут все люди образованные, там историей увлекаются. Так. Любой человек, который увлекается историей, он знает, что все империи, они рано или поздно должны развалиться, да? Ну, это касаемо России. Касаемо Александра Григорьевича. Я хорошо помню 94 год, когда у нас еще вот этот вот флаг висел БЧБ. А потом он его сменил. И есть видео в интернете, когда Гончар ломился в центр избирком, покойный Гончар ныне, да? И кто был за этой дверью? Был Патрушев и был, ой, то ли Черномырдин там был. Что они там делали? Кто этого человека поставил к власти? Почему этот человек, когда пришел к власти, он убрал, вернее, добавил русский язык? Почему он убрал нашу национальную символику и поставил вот это вот недоразумение, которое сегодня есть, да? Да. Закат на болоте и вот этот вот венок, который на похороны там ставят. Почему гнобился белорусский язык? Я хорошо помню, когда я в школе учился, за белорусский язык можно было присесть на 15 суток. Можно было присесть на 15 суток. Ты, значит, на белорусском говоришь против президента, и можно было присесть. И были у нас такие случаи, в Гродно конкретно. Ну, почему сегодня, если я захожу в магазин и разговариваю на белорусском языке с продавцом, у него глаза как бы такие вот, там, в 10 копеек, как будто бы я с ним говорю на каком-то, не знаю, иностранном языке. Кто это всего добился? Почему у нас историю изучают? Я открыл учебники сегодняшние, переписаны. Я даже по таким не учился учебникам. А я своим не даю Главная читать сила в белорусскую белорусах, историю. если... Мои не читают белорусскую историю по этим подручникам. Не даю. Главная сила белорусов даже не в белорусском языке совершенно. Главная сила в белорусов, если они все начнут изучать свою историю. Потому что у нас такая история, ну, мало у кого такая есть, в принципе. Даже мои родители, которые такие советские люди, их так делали советскими и сделали, в принципе, воспитали советскими людьми. Они, когда приехали в Брестскую крепость, им рассказали другую историю Брестской крепости. Другую, не ту, которую в учебниках рассказывают. Когда они по городу Гродно прошли с гидами, и им рассказали историю города Гродно. Когда они по Минску прошлись, ну, по центру, там, это Троицкое предместье, как Так, это называется, так, не знаю, в Минск. Минске был 2 раза в жизни. Вот.
И им рассказали историю. И они такие, ну ты нифига себе, представляешь? Оказывается, я говорю, так я вам это рассказывал, вы ж, ну я ж не доцент истории, мне не верили. И они такие, хопа, загордились. И уже такое какое-то вот понимание того, что уже какие-то люди такие, ну, извините, Конституцию написали первую в мире. Вот когда люди начнут этим всем понимать, кто такие белорусы, что такое белорусы, гордиться, они, как нам говорят, вы какие-то, вот я по России сейчас ходил, и на вас напал. Вы селюки, у вас язык колхозный, вот это вот все, вы там недолюди какие-то, Да. вы ваш язык поль-русская, украинский смесь, вы там, ну, короче, ничто. Просто недоразумение на карте. Вот когда сами белорусы в это перестанут верить, тогда у нас что-то будет. А пока все ходят так вот померковно, и вот так вот, как в той анекдоте, а меня веровка душила, я и привык. Но я был в ноябре месяце в городе Вильня, на похоронах Калиновского, да? Угу. То, что я там увидел, да, у меня приплыло, я не знаю, ну столько уверенности за то, что все изменится, столько светлых людей, столько знаменитых людей я там увидел, лучшие белорусы там были, ну и плюс те, кто мог туда заехать, потому что и визовый режим, и литовцы не пускали, там делали какие-то препятствия на границе. Вот. Но столько белорусов с БЧБ я никогда в жизни не видел, ни на видео, нигде. Это было круто. Кто там не был, ребята, вы там уже не побываете. Так. Я там был. Я не знаю, вы были там, не были? Я не поспела зробити візу, я тільки змінила паспорт, і я не поспела віддати його на візу. У мене закінчився 10 років паспорту було, і я не поспела. В этот момент Вильня была Вильней, а не Вильнюсом. Так. Але народная громада Это было ездили, круто, у это нас вот. відео вельми багато, і мені постійно оттуль слали фотографії, то бок я в онлайн режимі бачила, що відбувається, але, видите, я собі готова була за дупу укусити, тому що, ну, я трошки час витратила, і я не думала, що просто мені відбудеться. Але я в Вільнюсі була у лютим, я їздила. І я ходила, і такое надвор'е було вельми дренне, було холодно, і дощ, і сніг, і вітер, і... Але я с таким задоволением походила, просто цуд. Просто цуд. Вильнюс... Нет, тогда тоже было холодно. Это было очень долго, это было очень холодно, это был сильный ветер тогда. Но было солнечно, и была такая атмосфера, которая грела. Не чувствовалось этого холода. Абсолютно. Это было понимание того, что мы хоронили своего национального героя. И не поляки, которые навезли своих школьников, их там было чуть-чуть. Не литовцы, которые в последний момент, когда увидели сколько белорусов, пытались там загнать своих школьников. Это было все смешно смотреть. Это было видно, что белорусы хоронят своих национальных героев. Это было понятно всем. Об этом говорил Дуда, когда это все видел. Ну, просто вот так вот это было все видно. Там были каны большие такие, и все. Это было все понятно. И большое, если Пальчис когда-нибудь увидит, ему большое спасибо, потому что именно он это организовал, в принципе. Потому да, что они бились. Именно Пальчис это все... Але я вам хочу сказати, що тут є вельми позитивний момент. Один, і я завсёды про його кажу, маскавіти не поспели добратися до Каліновського і обгадити його настільки, каб ми зараз ім не ганарилися. Гэта історія Степана Бандери була би у Білорусі. Яны просто не паспелі дабрацца до яго костак і іх абгадзіць. І таму, а зараз ужо вачыма хлопаць позна, таму што ўсё. Перапахавалі і з такім гонарам, і з такой любов'ю. Они пытаются, они сейчас там полякам, еще там кем-то называют. Но сам Калиновский себя назвал белорусом, конкретно белорусом. Так, так. Хотя такого понимания в то время не было, как белорус, литовец, там еще что-то. Тогда только формировались национальности. Но Калиновский себя, хотя он был по национальности 100% поляком, это, ну, фамилия даже польская, и шляхетский род из Польши. Но он себя считал белорусом и организовывал. Вот. Я у вас, кстати, подписан как Василий Свитко, если у меня там что-то... Боже, Василий Свитко это вы! А можна я вам зроблю трошки Василий комплімент? Свитко это человек... Сябри, я зверталася до
свайго сябра у астатнім стрыме, таму што ён пакідаў пад маім відэа цудоўныя каментары. Я напісала, дарэчы, знайшла час вам адпавесці. Паглядзіце, калі ласка, там гісторыя Беларусі. Я бачыла гэтыя крыніцы, але у стрыме немагчыма ўсё пераказаць тое, што ты прачытаў альбо пабачыў. Гэта трэба глядзець, да гэтага трэба кранацца самому. Я магу толькі маленькімі шматочкамі даносіць інфармацыю, таму што стрымы яны звычайна аб'ёмныя і трэба паспець усё зрабіць. Цудоўныя каментары пад маім відэа. Я вам шчыра дзякую за тое, што вы мне іх пакінулі. Я з задаваленнем пачытала. Гэта гісторыя Беларусі. Гэта гісторыя шляхты. І, мабыць, з вамі я спрабавала спрачацца ў стрыме, калі я казала, што шляхта, яна ж усё ж такі не толькі вайсковыя былі. Але яна яшчэ займалася фальваркамі, то бок яна мала маёмасці і іншыя рэчы. Таму вельмі цудоўна будзе паразмаўляць нават, тому што я бачу, што вы свядомы. І, мабыць, мы з вами зможам сустрэцца і запіліць нейкі цікавы такой відос альбо стрым і проста пагутарыць на рахунак нашай беларускай гісторыі. Прыгожай. Что вот по Василию Свитке, да? Так. Костусь Калиновский, когда вернулся из Петербурга, когда там отучился в университете, он приехал к себе домой и пошел по селянам агитировать против России, да, против того, что, вернее, за то, что нужно как бы там организовываться. И он себе взял такой псевдоним Василий Свитка. И он с этим именем ходил по Беларуси и агитировал селян становиться на дыбы. Вот кто такой Василий Свитка. Потому что Пальчис до сих пор не посмотрел. Хотя я его пару раз просил, он все время говорит, да, хорошо, посмотрю. Но мало белорусов об этом знают. Ладно, я вас не буду задерживать, потому что... Я вам шчыра дзякую. Абавязкова прапаную сустрэцца яшчэ неяк, зрабіць, мабыць, вельмі прыгожае відэарыс, таму што, мне здаецца, зараз вельмі не хапае інфармацыі, не хапае людзей, якія б даносілі. То бок, нашыя рэсурсы, яны ёсць, яны існуюць, і вельмі хочацца даносіць інфармацыю, таму я з задаваленнем бы з вами паразмаўляла, мабыць, у агульным таком відэа, дзе мы б маглі абмеркаваць падзеі, якія былі ў Беларусі. І з нашага боку, я пры сябе кажу, я дылетант у гэтых пытаннях, таму што я толькі для сябе адчыняю гэтую прыгажосць беларускай гісторыі, і мне здаецца, гэта будзе цікава разам рабіць з сябрамі, якія, свядомі за мяне. Я подумаю, напишу вам куда-нибудь там. У вас там где-нибудь есть, наверное, почта, да? Я покину почту. Я ее сегодня створю, я уже думала про почту. Я в любом случае найду. Ладно, живе Беларусь. Живи вечно. Дякую щиро. Здоровья вам. Здоровья. Бережите себе взаимно. Вось такая прыгажосць у мяне сегодня ў стрыме. Я нават, ведаеце, я не хочу нават до расіянцаў ідці сапсаваць себе настрой. Вось честно. Таму што я просто, у мяне вось такія вочы зараз, насправді. Я вельмі ганаруся такімі беларусамі. Гэта мелодыя ў сэрцы. Калі сустракаеш такіх сяброў, калі сустракаеш такіх людзей, знаёмых, я іх слухаю просто з велічэзным задаваленнем, таму што яны глядзяць інфармацыю. Ты сустракаеш крыніцы, якія агульныя, нашы, іх не так багата, насправді. То бок гісторыя Беларусі, яе яшчэ трэба адчыняць і адчыняць праз архівы, праз іншыя крыніцы, якія існуюць у іншых крыніцах. І калі вось сустракаеш, што ёсць беларусы, гэта надае надзею. Ты ведаеш, што я за яго выйду на плошчу. Вось просто гэта такія людзі, за якіх ты ідзеш і адстойваеш сваю незалежнасць. Ты кажаш, што ты беларус сапраўдны. Дзейсна, калі пасулілі вось гэта вось маскоўскай, я не ведаю чым, бумажкай, не бумажкай, паперам, не паперам, у нас прабралі ўсё, што магло б нас адрозніваць ад усіх. І дзейсна нам павесілі гэты вянок. І дзейсна гэты закат над балотам, я кажу, што беларусы, я не кажу, таму што я сама сяджу пад чырвона-белым сцягам, а тыя, што пад балотам, гэта квакухі. Яны сядзяць і квакаюць толькі. Ціха ў сваім балоце. І гэта вельмі дрэнна.
Таму я вельмі спадзяюся, што вось такія відэа, вось такія добрыя словы, шчырыя словы, мелодыя беларуская, яна будзе спяваць у сэрцы кожнага. Я не стаўлюся да чалавека, якой размаўляю, я да мовы не чапляюсь. Я упэўнена, што ён робіць усё для таго, каб вось гэтую мелодыю з сэрца беларускай мовы яна ішла. 100%. Таму што гэта сапраўдны беларус. І я проста зараз у шоке. Насправді. Давайте з вами трошки поживу, тому що я так слухала чоловіка, вельмі цікавого, що я забыла нават, я не спытала. Я ведаю, што калі б захацелі сказаць хто і што і як, мне б адпавелі, але я прыкладна ведаю, хто. Лукашенко просто прыхільнік геноциду беларусаў. І краіны таксама. Абсалютна з табой згодна. Абсалютна. Разумееш, чамусьці вось першыя стрымы, калі былі, мы вельмі багата тэм, яшчэ не ведаючы тады, што будзе адбывацца, мы гэта ўсё прагаворвалі, як яно будзе адбывацца. І, на жаль, мы бачым, што вынік ёсць вось такі. А далей яшчэ будзе горш, таму што папераду гэта, не буду мацюкацца, парад. У нас хварэюць вайсковыя. Нашы хлопцы маладыя, няхай яны сябе беражуць, няхай яны здолеюць гэтую захвору, яны хварэюць, там бяда. Я не ведаю. Мне проста няма слоў. Але кажу. Хелен, ти права, це прагматизм. Вимруть діти, ніхто не подасть склянку води. Сергій Тернопіль теж вітає, Львів, Льошечка, Санечка. І наркомани на город. 40 пачок верховини, пачок дівця. Хто зна. Потім мене, пішов мінус. Так, Гордон Шаму, я тебе вітаю, сябра. Знайшла там трошки часу покинути тобі коментари. Мабуть, сьогодні я ще раз зайду. Я твій отрицательний урол зшатав. Окей. Добре. Назім, вітанечка, щире. Брест. Звернусь зараз до вас. Бяресте. Треба Анатолію Івановичу дзвонити, тому що новина лайк. Бяресте, а ви ведаєте, що ви запускаєте такий флешмоб по всій країні корміть голубов. Ми зараз, пакуль пандемія ідзе, гэта не вельмі можна рабіць, але як толькі на спад пойдзе, ай, шкада, я быў там, і гэта было нешта. Напэўна, праблемы былі ў тых, хто спрабаваў бясплатную візу атрымаць. Літоўцы былі ў шоку ад таго, колькі беларусаў адразу пажадалі паехаць. Я ведаю, хто гэта напісаў. Шчыры дзякуй. Гэта мой сябар. Сябар. Ну, давай, Белокур, появляйся на экране. Трошки гальмуем. Штосьці у мяне з донатам, трэба у Дімона спытаць, як настройкі выставіць. То, мне здаецца, трошки падгальмоўваюць. Давайте я пакуль з вами. Олексій, 50 гривень. Ага, Олексій. Щирий дякую. Лена, Василю, привет от меня. Пожалуйста. Окей. Василь, привіт. Але пробач, у мене стільки знайомих Василів. Тому Василі, моє щире вітання і тьомки-бомки, все як ми любимо. Назім, Василю можете передати при чаті або в телеграмі. Он є в нашій телегі, Абдулла, я не захоплююся. Я констатую факт, що великі люди, конфукції, наприклад, Тимур Тамерлан. Про Тамерлана, до речі, і про Чингісхана зараз нейкую новую історію. Я читала, вельмі цікаво там парыцца зараз будзе, тому што я читала останні раз, што рабілі нейкія даследжанні. Я не ведаю, наколькі яны адпавядаюць дзейснасці, што Чингісхан, ён не з мангольскага быў роду, а з казахскага. Я пакуль, я прачытала інфармацыю, але трэба там пакапацца, паглядзець. І гэта трэба паразмаўляць з Адзельджанам. Я ўпэўнена, што яны гэтую прыватную гісторыю падымалі, і я, мабыць, звярнусь да Адзельджана. Гэта наш
сябар, у мяне ў апісанні ёсць пасыланне на яго канал, наш казахскі сябар, трэба, мабыць, звярнуцца да яго з такой прапановай пракаментаваць гэтую падзею і, мабыць, яны нешта ведаюць, таму што поступала вось такая інфа. Кстати, ланг на таджикском языке хромой, но почему-то узбеки его называют Тамерлан. Заходьте до нас в Телеграм. Хелен Чингисан был из казахского племени Джунгари. Вось, так, я чула. Тільки я зараз, розумієте, московіти, я ж, мабуть, пам'ятаєте, я вельми добре пам'ятаю, у початку 90-х ходила, Сабра, куди пойдем? Альбо уже пойдем отпочивать? Напишите мне, коли ласка, в чаті, у яку країну хотите сходить, і альбо пойдем уже отпочивать, тому що початок другого не хотіла вас тримати довго. Я просто пам'ятаю, вельми добра реклама була у початку 90-х, там скаче, напевно, Тамерлан, так. Тамерлан, і така купа, мабуть, пам'ятаєте, гэтых чарапкоў. Ось, і яны распавядалі, што мы памятаем там сваю гісторыю, такой бла-бла-бла, нешта яны там казалі, і яшчэ да таго часу яны вызнавалі, што яны не зовсім славяне. І такой рэклямы, прабачце, ўжо на той момант, я памятаю, ну, достаю на пачатку 90-х, ну так, па расійскіх каналах вельмі багата было. Ось. І я у той час, то бок, ну, хто гэта, а як ён датычыцца там, гэта ж, ну, што гэта, што гэта. А вось яно як. Таму зараз па Чынгісхану, мне здаецца, будзе нейкая новая гісторыя напісана, альбо нешта дазнаюцца нашыя навукоўцы і распавядуць нам, што насправдзе там адбывалася. Хелен, коли ласка, Тарас Компаніченко, завжди Україна буде. ЗШ. Ой, Артем, вітаю. Ну ти що? З моєї ангельської, я сьогодні Дімона слухала, він так шприхає англійською добре, а я просіла, я нічого не пам'ятала. Нічого, зовсім. Я навіть зараз читати почала, і мені такий пак-пак-пак. Я ще треба, як тут усе стало, тому що ну, я відчуваю, що мені навіть ну, болить ось тут валять челюсті, тому що я, ну, все, я не звикла. Я ушла від этого, і, на жаль, не, США не пойду. Все очевидно, почему по московской версии Чингис монгол, а не казах. Авиценна перс, а не таджик. Потому что великая нация должна быть одна. Сами знаете, какая нация. Так, ну что, куди йдем? Ці не йдем? Ці слухаємо пригожу музику? Давайте вже музичку послухаємо. Я, напевно, я не веду, ці Дімон стримить. Тарас Компаніченко, то сучасний Кобзар. Якщо знаєте, хто це такий, ні, не знаю. Коли ласка. Мабуть, ви мені зараз додаєте... Джекс, я завжди прошу, коли є... Ось у мене є сябр, він мені у коментарі покинув книжку і раїв познайомитися з ёй. І я у аудіоваріанті я її шукаю, тобто, ну, є книжки, які я читаю, є книжки, які я слухаю. Аудіокнижки вельми люблю, тому що коли працюєш і така монотонна праця, ліпше за все нечто слухати, тому що, ну, не засипаєш, коли працюєш. Тому, коли гэта... Кобзар це як бандура, боже, а я вже, ну, бачите, я українську мову не знаю, не володію. Зараз все зробимо. Пригожусь. Бандура, я раней, коли маленькая була, у мене бабуля завжди казала, не тягни гэту бандуру додому. Я не розуміла, що таке бандура. Тобто я ведала, що це нешта такое великое, що нельга тягнути додому. Тобто, ну, я ж таскала все додому завсюди. А потім, уже коли я почула меч Арея, я думаю, на чим він там грає, слухайте. У 36 років довідалася, що таке бандура. Але просто у Білорусі такого інструменту нема. У нас цимбалі, звичайно, тобто, ну, не балалайки, звісно. Ось, ну, гітари, такое відео. А ось бандуру не бачила. В Білорусі не бачила. Хоча сама музикою займалася, але з струнних не ведала, що є така.
Я зрозуміла. У мене сестра грала на бандурі. На Шевченка казали Кобзар. Тарас Компаніченко. Так, давайте знайдемо. О, Хорея Козацька. Ой-ой-ой, як я це люблю все. Як я все це люблю. Зараз будемо слухати. О, я підпишусь навіть зараз. Знайду. Так, давайте. Завжди буде Україна. Завжди Україна буде. Давайте. Так, я бачу, тут є кліп. Давайте кліп, напевно, правда? Ну, давайте спробуємо кліп. Сьогодні у нас така белорусско-українська буде. Співати. Зараз трошки покуль підгружається. Ніхто з вас не побачив, що я собі зробила нову зачіску. Я себе трошки облепила тут сьогодні. Там лайк. Я, значить, все зробила правильно, коли ніхто не помітив, що я змінилась. Сегодня я прибрала себе все лишнее, потому что я не хожу нигде. У мене сльози виступали. Щиро дякую, Джекс. Так, сябри, ну, уже пробачте, що сьогодні без москальов, але, ну, після такої розмови з білорусом ведеться собі сапсувати настрой, я не хотіла би. Я рахую, що вельми добрий стрим атрымаўся ў гэтым сэнсе. Мы трошки поговорили про праблемы Беларусі, тое, што адбываецца, і сустрэлі цудоўнага прыгожага беларуса. Прыгожы чалавек, у яго душа светлая. Вось ты яго заўсёды бачыш, калі ён шчыры, у яго вочы гараць проста. Я, калі таскалася па плошчы, я люблю да людзей, ну, звяртацца і казаць ім прыгожыя словы, казаць, што людзі прыгожыя, і у людзей адразу вочы гараць. Я гэта ведаю, тому што я сваім сябраў, калі у іх дрэнны настрой, першае, што я кажу, ты ў мяне такой прыгожы, альбо ты ў мяне такая прыгожая. Ну паглядзі на сябе, які ў цябе прыгожыя вочы, які ў цябе прыгожы носік, якая ты ўвогуле, альбо ты ўвогуле. Я нават я не баюсь сваім сябрам, мужчынам казаць, што яны прыгожыя. Яны ведаюць, што ў мяне такое ёсць, і няма пытанняў. Каб вочы загарэліся, ну, усё, што хочаш, скажаш, і шчыра, і з павагай, і гэта заўсёды дапамагае чалавеку, тому што ён адчувае сябе не адзіным, і, ну, гэта дапамога, яна насправдзе вельмі патрэбна. Асабліва зараз, калі будуць складныя часы, нагадвайце адзін аднаму, напішыце, просто сябру напішыце, я цябе люблю, альбо я цябе кахаю. Нічога прыватнага. Чалавек разумны зразумее. Я зараз Дімона тролю хожу. У нас там з ім такая асобая гісторыя. Нічога прыватнага, абсалютна. Але ён мне ўначы піша, што трэба з гуху есць з пацаном. Я яму пішу, ты кукуй, альбо што. І ён мне скидывае там на этикеткі хлопец на згухе. Ну ось ідзі з ім, не пасмейся. Ну, тролім адзін аднаго. Таму нічога страшнага, калі вы напішыце сваім сябрам, не адбудзецца. Мір не рухне, і прыватнага, таксама, калі чалавек разумны, ён зразумее, чаму гэта робіцца і навошта. Таму не бойцеся адзін аднаму казаць шчырыя словы, падтрымкі, і я вам заўсёды кажу, я вас люблю. Я вас дзейсна всіх вельмі паважаю і вельмі шчыра люблю. Таму што, каб не вы, я б гэтага не рабіла. А вы маё натхненне. Таму я звяртаюсь да вас, і зараз амаль кожны дзень мы таксама дапамагаем, і гэта вельмі падтрымвае мяне маральна, калі я пачынаю думаць пра тыя пытанні, якія мне прыватна трэба рашыць. Таму шчыра вам дзякую, што вы ў мяне ёсць. Няхай нас невялічкая колькасць мне заўважанне робіць, што нас небагата. Але я ведаю, што кожны з вас гэта, ну, проста моя маленькая скарбнічка, якую я вельмі-вельмі абараняю і сцерагу ў сваім сэрцы. Я амаль усіх вас прыватна ведаю, таму я не рахую, што калі ў мяне больш за 500 сяброў на старонцы ёсць, я іх рэгулярна бачу ў сетках, я з імі здароваюсь у сетках, пішу нейкія рэчы, мабыць, прыватныя, і бачу ў Facebook, у іншых суполках. Гэта клёва. Таму шчыра вам дзякуй, і як заўсёды. Жыве Беларусь!
Слава Україні і до зустрічі! Як верба над ставком, як під стріхою обріз, як дівчина в садочку, як шматок, що відгриз, доки Богу не занудились люди, завжди Україна буде, доки Богу не занудились люди, завжди Україна буде. Вона буде велика ще більше, ніж ця, на наших наколках, у наших серцях, попри смерть, небезпеки, облуди, попри всіх, попри все, вона буде, попри смерть, небезпеки, облуди, попри всіх, попри все, вона буде, як зоря над стернею, як Христос в небесах, як на свято свободи під прем'єром фугас. Знайте, іроди, вішайтесь, юди, завжди Україна буде. Знайте, іроди, вішайтеся, юди, завжди Україна буде. Вона таки буде на ваших кістках, на долоні якою руків я стискав, попри глум президента приблуди, попри страх, попри стрьом вона буде. Попри глум президента приблуди, попри страх, попри стрьом вона буде. Як тумани над яром, як цнотливий облиш, як у п'ятницю танці за халявою ніж, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Вона буде, нехай повсихають моря, найбільша в'язниця для нас замала, на захід, на схід і усюди, попри сумнів і сум вона буде. На захід, на схід і усюди, попри сумнів і сум вона буде, доки б'ється кохання у груди, свята Україна буде.